У нас есть такий проект, называется «Традыцыйны строй». Мы занимаемся популяризацией народного адзення. Здымаем прыгожыя відэа, выдаем там каталогі, можна будзе паглядзець наша выданне. Ездзім в экспедыцыі, ладзім такія вось лекцыі. Сёння вось па запрашэнні музея Кубакомуса мы прысвяцілі лекцыю пра жаночы строй. Месяц таму ці два рабілі пра мужчынскі строй. Я спадзяюся, што лекцыі яшчэ будуць. Вось, ну і будзе у вас так шмат. Алексей, можешь починать серьезно. Ну что ж, добрый день. Мы сегодня с вами в таким шильным контакте будем. Я сам не чакаў, что будет так шмат людей. Тема жаночага адзення, яна у нас бесконцая. На жаль, мы тут крыху абмежаваны рэгламентам, таму скажу адразу, мы з вами сегодня такими широкими мазками просто пройдемся по ўсёй Беларусі, паглядзім, дзе ў нас якія камплекты былі, як што выглядала, не максімальна дасканала, не максімальна вось так вот глыбока, таму што па шчырасці таму на некалькі лекцый мінімум трэба расцягваць, каб мець такую агульную карціну таго, што ў нас адбывалася. Рады вас вітаць. Ну і для разумення у нас у беларускай навуцы прыняты падзел тэрыторыі Беларусі на 6 гісторыка-этнаграфічных рэгіёнаў. Гэты падзел быў прапанаваны спадаром Цітовым, і пасля яго ніхто ніякага новага падзела не прапаноўваў. Адпаведна, Беларусь у нас падзелена на наступныя рэгіёны. Калі глядзець на малюнак, першы рэгіён гэта у нас Паазер'е альбо Падзвінне, другі рэгіён Панямонне, трэці рэгіён Цэнтральная Беларусь, чацвёрты рэгіён Падняпроўе, пяты рэгіён Заходняе Палессе і шосты рэгіён Усходняе Палессе. І вось у межах гэтых прапанаваных рэгіёнаў мы будзем разглядаць асноўныя комплексы адзення, строяў, якія ў гэтых рэгіёнах існавалі. Але скажу адразу, варта разумець, што Беларусь, яна не існуе ў трохлітровым слоіку, што вот ёсць Беларусь, вось у ёй 6 азначаных рэгіёнаў і больш ніякага ўплыва няма. Зразумела, у нас былі памежныя ўплывы, зразумела, рэгіёны між сабой перапляталіся, перасякаліся, дакладных межаў няма, на памежжы у нас можа быць і тое, і сёе, і сёння паспрабуем з гэтым крыху разабрацца. Пачнем мы з рэгіёна, які ў нас, і, на мою думку, найбольш дакладна даследаваны па Беларусі, гэта Заходняе Палессе. Заходняе Палессе – гэта паўднёвы захад Беларусі, Берасцейшына. І першы камплект строю, які ў нас там жаночы прыходзіць, гэта маларыцкі строй. Зноў-такі, у адрозненне ад мужыцкага комплекса, жаночы комплекс даволі выразна паказвае рэгіянальнасць, даволі выразна паказвае мясцовасць. І таму па ім ужо можна больш-менш дакладна вылучыць, з якой мясцовасці паходзіла тая ці іншая паненка. Вось класічны наш маларыцкі строй. На што мы адразу тут звяртаем увагу, на нашай спадніцы у нас дамінуе паласа. В прынцыпе, гэта асноўнае, што ў нас ідзе для Заходняга Палесся. Паласатасць, альбо прадольная, альбо папярочная у нас будзе прысутнічаць ва ўсіх комплексах. Маларыцкі комплекс, ён такі даволі геаметрызаваны, тому што калі мы пойдзем далей па Палессі, там у геаметрыі будзе крыху паменей. І складаецца з самых такіх асноўных рэчаў. Вось самая такая простая маларыцкая кашуля. Варта звярнуць увагу, што аздоблены не толькі плечы рукавоў, но і ніз рукавоў, даволі цікавыя каўнерыкі. Каўнер у нас можа быць стойкай, но пераважна ўсё ж такі у нас каўнер адкладны. Узор выразна геаметрычны. Спадніца летнік. На Берасцейшыне даволі часта у нас было два типу спадніцаў. На летні сезон вытыкалася спадніца летнік, яна магла быць выключна ільняной, магла быць ільняна ваўнянай. На больш халодны сезон ткаліся андаракі. Андаракі ўжо ваўняныя, больш цёплыя. Найбольш цёплы рэгіён Беларусі, Берасцейшына, таму там даволі часта сустракаюцца вось такія спадніцы-летнікі. Яны ў кожным рэгіёне у межах Берасцейшыны крыху адрозніваліся. Зноў-такі бачна, пярэдняя частка, яна пашыта з іншай тканіны, которая не так дасканала дэкаравана, як уся астатняя частка спадніцы. Все вельмі проста. Спераду у нас знаходзіцца хвартух, таму туды можна крыху сэканоміць працы, крыху меншы матэрыял даць. В прынцыпе, такая схема у нас будзе сустракацца шмат у якіх рэгіёнах Беларусі. Тое, што у нас прыкрыта хвартухом, тое у нас менш дэкаравана. Каб сэканоміць працу, каб сэканоміць больш такую дарагую тканіну. Паясы былі вельмі цікавыя. Тут паяс проста плецены рукамі, паказаныя з маларыччыны. Прычым ён заплетаецца як каса. Проста бяруцца пасма нітак,
там пасм 25 ці больш, і як мы з валасоў заплетаем касу з пэўным пераплеценнем, толькі не з 3 пасмаў, а з 25 рукамі такі паяс у нас заплетаецца. Найбольш такая адна з самых архаічных тэхнікаў вырабу паясоў вось на захадзе і Берасцейшыне ў Маларыцкім раёне прадстаўлена. Крыху далей будуць крыху іншыя цікавыя паласы, ну і як бачым, там у нас дамінуе чырвоны колер. Галоўны убор, намітка, плат, маларыцкая намітка, яна даволі шырокая, каля 60 сантыметраў у шырыню бывае і даўжыня каля 3 метраў. Намітка – гэта жаночы галоўны убор, найбольш архаічны галоўны убор, які прысутнічае ў беларусаў, і гэта убор, які дакладна паказвае статус. Гэта убор замужняй жанчыны. Падчас абраду вяселля адзін з элементаў весельнага абраду, гэта які абрад навівання наміткі. Ужо пасля таго, як з'ездзілі да храма, павянчаліся, прыязджалі дадому маладухі, яе садзілі на дзяжу, ехалі дадому жаніха, і там уже быў абрад навівання наміткі. Калі на яе першы раз навівалі намітку, атрымліваецца, яна мяняла свой сацыяльны статус. Яна пераходзіла са статуса дзяўчыны ў статус жанчыны. І гэта быў урачысты галоўны убор жанчыны, замужняй жанчыны. Без наміткі выйсці ў людзі было немагчыма. Зразумела, калі трэба там працаваць на полі ці працаваць на падворку, можна было апрануць хустку. Валасы па-любому у 19 стагоддзі варта было прыкрыць. Але калі ты выходзіў кудысьці далей, на кірмаш, да храму, проста на вуліцу, то навівалася намітка. Розныя варыянты навівання намітак у Беларусі прадстаўлены. У чым у нас асаблівасць маларыцкай наміткі? У маларыцкай наміткі на тым кавалку, які звісаў ля пляча, вышывалася вось такая вось фігура. Кветачка альбо зорачка, такая адметнасць маларыцкай наміткі, апроч таго, што даволі шырокі ўзор на плячо і ўздоўж усёй даўжыні плата ідзе. Ёсць звесткі, не магу сказаць дакладна, ці можна гэта лічыць да ўсёй Маларыты, но ў пэўных вёсках інфарманты казалі, што вось такая кветачка нашывалася на намітку толькі пасля таго, як жанчына нараджала дзіця. Да таго, як яна не нараджала, намітка была простая, пасля таго, як з'явіўся дзіцёнак, нашывалася вось такая кветачка. Наколькі слушна экстрапаляваць гэта на ўсю Маларычыну, казаць цяжка, но у некаторых вёсках такая традыцыя у нас прысутнічае. Побач з Маларытай, крыху далей на ўсход, у нас знаходзіцца Кобрынскі строй. І якраз такі, скажу адразу, на мапе пазначаны арэалы строяў вельмі і вельмі умоўна. Проста, каб крыху уяўляць, як яны знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі. Таму што, я пазначаў, узяўшы мапу па адміністрацыйным сучасным падзеле, зразумела, арэалы строяў яны выходзяць за межы сучасных раёнаў Беларусі. Но вось каб так, проста ўсе строі, што я буду прадстаўляць, раскідваць, там, вымалёўваць в мапах неяк арэалы, было б крыху доўга і складана. Прыкладна вось у гэтым рэгіёне яно дакладна ёсць, но крыху шырой можа быць. Вось Кобрынскі строй у нас ахоплівае Кобрын, і крыху усхода Маларыцкага раёна, крыху Берасцейшыны таксама трапляе. Вось Кобрынскі строй нам паказвае такую класічнае заходняе палесе, дамінацыю рознай паласатасці. Паласатасць у нас паўсюль. Паласатасць на рукавах, затыканыя палоскі з узорамі, паласатасць на хвартуху, паласатасць на спадніцы. Намітка тут уже менш дэкараваная, не такі шырокі дэкор, як на Маларыце, но пры гэтым таксама даволі шырокае палатно і даволі даўгое палатно. То бок, як мы бачым, адзін з варыянтаў навівання наміткі амаль да падола нашай спадніцы даходзіў. Што цікава, у сваім развіцці прыходзіла новая мода, прыходзілі новыя элементы, новыя тэхналогіі, но сама канцэпцыя вось гэтай паласатасці ўзора у нас захоўвалась. І калі мы на левым фотаздымку бачым адна полоска на паліку, полоска на рукаве, і далей пайшлі прадольныя полосы з геаметрычным узорам, пасля прыходзяць узорнікі, прыходзіць мода на вышыўкі крыжыкам, геаметрычны ўзор замяняецца раслінным узорам, но пры ўсім пры гэтым тая ж схема, тыя ж самыя палоскі, але ўжо не з геаметрычным, а з раслінным узорам вось на правым фотаздымку на манекене у нас прадстаўлены. Схема аздаблення тая ж самая, но ўжо крыху мяняецца ўзор. В прынцыпе, вышыўка крыжыкам прыходзіць да нас у другой палове, нават хутчэй у канцы 19 стагоддзя, уваходзіць у народны побыт, у народную моду. Людзі бачылі
узорнікі распаўсюджваліся і моднымі часопісамі, распаўсюджваліся і як тая ж самая фірма Бракар у мыла, кавалкі гліцэрынавага мыла загортвала ў вокладкі, на которых былі узорнікі для вышыўкі. Усе гэтыя узорнікі браліся з еўрапейскіх узорнікаў для вышыўкі. Просто фірма Бракар выпускала мыла і парфум. І все было даволі добра, у Маскве прадавалася, но хацелася неяк захапіць увесь рынок расійскай імперыі. І таму жонка спадара Бракара прыдумала такой варыянт. Давайте мы зробім мыло для сялян. Коштам у 1 копейку. Зрабілі мыло для сялян. Но сяляне-то не вельмі хацелі карыстацца мылом, потому что ситуация такая, что свой уклад, своя санітарыя, медведь ніколі не мыецца, пра тое здаровы, но трэба было неяк гэта мыло на сялянскі рынок распаўсюджваць. І вось жонка спадара Бракара, бельгійка, прыдумала взять узор для вышыўкі і ў гэты узор загарнуць мыла. І ў выніку гаспадыні пачалі купляць мыла, но не для мыла, а для вось гэтай паперкі з узорам для вышыўкі. Таму што яна ім была больш каштоўна, чым мыла. А ўжо прыдбаўшы паперку для вышыўкі, у іх ёсць кавалак мыла, мыла ўжо ёсць, значыцца, будзем карыстацца мылам. І вось так паступова спадар Бракар захопліваў рынок расійскай імперыі такім маркетавым ходам, які пайшоў. Зразумела, не толькі вось мыльных узорніках была тэма, яны у 1870-х гадоў у розных модных часопісах друкаваліся, маглі нават пры народных вучэльнях быць курсы па вышыўкі, дзе настаўніцы маглі прыносіць нешта з гарадскога асяродку. Вось паступова з гарадскога асяродка тэхналогіі вышыўкі крыжыкам і вось гэтыя раслінныя узоры трапляюць і ў народны побыт. Но Палессе у нас найбольш архаічнае, найбольш доўга трымалася ўсяго гэтага. Да, мы пачынаем вышываць кветачкі, но па той жа схеме, каб наша паласатасць у нас прысутнічала. Апроч прадольнай палоскі, што найбольш такое істотнае для кобрынскага строя, магла быць і затыканая папярочная палоска на рукавах, шырокія проста чырвоныя поласы. Вось два варыянта кашулі: альбо на ўвесь рукаў, альбо на палову рукава. І пазней прыходзіць яшчэ тая ж самая паласатасць, но ўжо з раслінным арнаментам, з геаметрычным арнаментам і круху з раслінным арнаментам. Вось гэтая галоўная тэма палоскі з арнаментам, пажадана ніжэй за рукаў, на берасцейшыне у кобрынскім строі у нас прысутнічае. Гэты камплект строя таксама у нас мае два варыянта спадніцы. Спадніца летнік, ільняная затыканая чырвона-белая, і класічны такі кобрынскі андарак, ваўняны у вертыкальную паласу, аснова чырвоны колер і жоўценькі, там сіненькі, якія фарбавальнікі прысутнічалі, палосачкі дадаюцца. Вось крыху бліжэй, як выглядае наша спадніца летнік. Затыканыя палоскі зноў-такі перад, дзе ў нас хвартух, можна і проста шэрага льна нашыць, і менш затыканага, таму што ўсё адно пад хвартухом у нас бачна не будзе. І класічны кобрынскі андарак, чырвоная аснова і розныя, і асновы і каляровыя, но аснова колеру, а не ў тканым сэнсе чырвоная, і жоўценькія іншыя палосачкі. В прынцыпе, спадніца андарак, слова андарак паходзіць з нямецкай мовы, унтеррок, ніжняя сукенка, недзе стагоддзя з 16-17 ў дакументах на тэрыторыі Беларусі фіксуецца спачатку ў варыянце індэрак, пасля ўжо ў варыянце андарак. З сярэднявечча, з позняга, амаль паўсямесна на тэрыторыі Беларусі ўжо распаўсюдзілася спадніца, і нашы сялянкі насілі спадніцу. Чаго не сказаць пра нашых суседзяў, таму што месцамі, якраз такі Украіна, Расія сустракалася бесшоўнае паясное адзенне. Раней яно было і на нашых землях, но вось з месцамі захавалася, мы да этого дойдзем. Вось аснова андарак, і слова андарак прысутнічае амаль ва ўсіх рэгіёнах Беларусі, як гаворка. І вось краіўся з 4-6 гарызантальных полак, самы асноўны варыянт кроя, і был паўсямеснай спадніцай на халодны сезон, а на меншыні так і на халодны таксама. Хвартухі таксама у нас выключна паласатасць, на ўвесь фартух затыканыя палоскі маглі быць як выключна проста поласы, так і палосы з геаметрычным арнаментам. Паясы таксама у нас паласатая гама, то есть паласа — гэта аснова ў аздабленні ўсяго вобраза заходняга Палесся, проста паяс, які узору утвараюць выключна палоскі. Ніякай геаметрыі там у нас яшчэ няма. Намітка значна больш сціпла аздобленая, не настолькі, як на суседняй Маларыччыне, больш вузкія палоскі вышытага альбо месцамі затыканага арнамента. Зімовае адзенне
Ну, зусім зімовая, это зразумела кажух, вось такое дэмісезоннае гэта світка латуха натуральнага колеру, якого колеру аўца была, такого колеру вывалілі, выткалі сукно, прывалялі, атрымлівалася світка. Но што цікава, у гэтым рэгіёне на Палесе світкі аздабляліся такімі прыгожымі каляровымі чырвонымі помпонамі, которые у нас бачны. Вось у нас шэрая світка, цёмна-шэрая, вось светла-шэрая, больш аздобленая, з рознымі помпончыкамі і падпярэзана шырокім паясом, шырокі паяс крайка, зноў-такі гама колеру паласатая, но вот такія шырокія паясы выкарыстоўвались для падпярэзвання верхняга адзення. Но ёсць яшчэ адзін варыянт у аздабленні кобрынскага строя. Нам такі варыянт больш вядомы, ён так і распіяраны, як это комплекс лелікавіцкай свахі. Но вось фотаздымак – это дэкор ужо нашытымі палоскамі, крамнымі нашытымі палоскамі. Ну, як бы у нас тут шмат дам вось у такім выглядзе, но вряд усе яны былі свахамі. Просто як у комплексе свахі такі варыянт захаваўся, но не толькі свахі такого кшталту і апраналіся. Ну, калі ўжо глядзець на сваху, вось так выглядае варыянт лелікавіцкай свахі. Прысутнічае як наш геаметрычны арнамент, но і між імі нашытыя ўжо крамныя такія стужачкі чырвоненькага, сіненькага колеру, нашытыя стужачкі на манішкі. Ну, ось кашуля, аздобленая ўжо нашыўнымі стужачкамі. Спадніца з шырокімі стужкамі. Зноў-такі там, дзе хвартух, нічога няма, таму што у нас там будзе хвартух, зноў-такі упрыгожаны рознымі такімі стужачкамі. Ну, это ўжо як бы пачатак 20-го стагоддзя прыходзіць такая мода на нашыўку стужачак. Но все адно, вот это што стужка, паласатасць у нас прысутнічае. Ну і цікавы галаўны убор свахі. Сваха выконвала адну з такіх главенствуючых роляў на вяселлі. Яна гэтае вяселле непасрэдна вяла, суправаджала ўвесь гэты абрад. І ў яе быў адметны галаўны убор. На вяселлі адметныя галаўныя уборы былі у невесты і ў свахі. Каб было адразу бачна, дзе тут два галоўных персанажа нашага вяселля. Убор такі рабіўся з лубянога кальца, абшывалася рознай тканінай, стужачкамі, бісерам. Пер'е вельмі цікавы, это пер'е курыцы. Просто яны пафарбаваныя хімічнымі фарбавальнікамі, каб былі больш такімі прыгожанькімі і яскравымі. Далей даволі шырокі такі комплекс, пінска-івацэвіцкі строй. Гэта у нас комплекс паласатай тканіны. Тут аснова проста затыканыя палосачкі, аснова без узору, проста чырвоныя затыканыя палоскі. Вось гэта даволі шырокі арэал, дзе у нас прысутнічае, дамінуе вот эта затыканая палоска, і ўжо ў межах гэтага арэала можна вылучаць некаторыя комплексы. Ну, пару старых фотаздымак. Вось асноўная наша дамінуючы дэкор, гэта проста чырвоная затыканая паласа. Гэта самы архаічны варыянт дэкора. Гэта першы варыянт дэкора, які з'яўляецца ў нашых продкаў. Калі яны пачынаюць дэкараваць сваё адзенне, яны проста затыкаюць чырвоную паласу. Лічыцца некаторымі даследчыкамі, што вось гэта чырвоная паласа, якая была затыкана на адзенні, несла ў тыя старадаўнія часы нейкую абярэжную ролю. Чырвоны колер агня, колер ачышчэння, колер жыцця, вось ён мусіў неяк аберагаць наших продкаў. Ну, да жаль, у продкаў наших мы запытацца не можам, слушна гэта ці не слушна, но некаторыя даследчыкі такую канцэпцыю выводзяць. І вось альбо проста чырвоная паласа, альбо крыху шашачку затыканая аснова вось гэтага нашага арэала ад Пінска да Івацэвічаў. Ну, вось з Івацэвіцкага раёна. Цікава, што тут і на грудзіне, на шырыню ўсёй грудзіны таксама ў дэкор затыкалася паласа, што у нас даволі рэдка сустракаецца ў дэкоры адзення. Ўсё ж такі аснова дэкора жаночага адзення гэта палік рукаў, асноўная частка. Ну, каўнерыкі і даволі на ўсходзе, на паўднёвым усходзе яшчэ дэкор падола. Грудзі, максімум і это вот разрэз, гарлавіна і манішка на яго нашытая. Но вось у гэтым арэале даўгой паласой затыкалася і грудная частка. Вось яшчэ адзін варыянт, зноў такі з Івацэвіцкага раёна, каўнер. Стоечка. А вось цікавы момант на Палесе з прыходам хімічных фарбавальнікаў, анілінавыя фарбавальнікі, ўжо пафарбаваныя ніткі, людзі захацелі крыху больш яскравасці надаць свайму жыццю, і в прынцыпе пазней пачаліся ў нас і рушнікі ўжо з буйствам затыканых колераў у палосках, і вось такія цікавыя вот прошвачкі між палюком і непасрэдна рукавом рознакаляровыя сустракаюцца на Палесе. Спадніцы, некалькі варыянтаў. Калі больш туды на поўначы гэтага рэгіёна падымацца, то вось паласатасць у нас прысутнічае ў такім выглядзе, ўжо папярэчныя шырокія рознакаляровыя палоскі па чырвонай аснове спадніцы.
тканіны. І таксама прысутнічаюць спадніцы-летнікі. Вось гэта з Пінскага района спадніца-летнік, то бок нават па спадніцам-летнікам бачна, што яны расцягнуты па ўсім арэале, но вось пінская выразна адрозніваецца ад таго, што было ў Кобрыне. Но пры ўсім пры гэтым ўсё яшчэ вось такая ільняная спадніца-летнік. Больш заможныя людзі, ну, такое ў нас сустракаецца шмат дзе, ну, бліжэй да гарадоў, бліжэй да мястэчак, рабілі спадніцы ўжо з крамной тканіны, з кітаечкі так званай. Вось гэта у нас са збораў Берасцейскага музея спадніцы з крамной тканіны пашытыя. Ну, зразумела, это маглі сабе дазволіць тых, хто жыў у нейкіх мястэчках, бліжэй да горада, дзе можна было такую тканіну набыць. Паясы. В прынцыпе, па ўсім палесе, што па заходнім, што па ўсходнім, даволі пашыраны вось такія чырвоныя паясы, робленыя тэхналогіяй. Ну, у нас казалі пояс плецены на сцяне, калі па сучаснай тэрміналогіі казаць спрэнг. Ад скандынаваў нам прыйшло это слово спрэнг. Просто між двумя палкамі навівалася аснова вот этого паяса і пальцамі пераплеталася. Нітачка наперад, нітачка назад. Все так взяли, палачку поставили, палачку наверх. Пасля две нітачкі наперад, одна назад, одна наперад, одна назад. Просто перапляценнем нітак рабіўся паяс. Гэта самая архаічная тэхналогія вырабу тканіны увогуле, таким вот перапляценнем, што яна між сабой перакручвалася. І вось такі, яго, калі ўзяць у рукі, яго можна вось так вот расцягнуць, і ён будзе як сетка. То вось гэта абумоўлена тэхналогіяй вырабу паяса, даволі архаічная тэхналогія, захавалася ў нас на Беларусі на палесе. Была і на ўсходнім палесе, і на заходнім палесе прадстаўлена. Тут мы бачым, дзе паяс складзены, ў цэнтры вось такая вось прошва. Гэта нам абумоўлена ткацтва паяса, ён у нас на аснове, мы што знізу перабралі, зафіксавалі палачкай, паднялі наверх, зверху ніткі таксама перабралі, зафіксавалі. Зноў-такі ніз перабралі, палачку памянялі, паднялі наверх, палачку памянялі. Ён з двух бакоў сходзіцца. І калі ён ужо дайшоў да самого конца, там спецыяльным чынам нітка в петельку, в петельку, в петельку, все вот так вот фіксуецца і завязваецца на узельчык. Ну, калі так умоўна казаць, такія паясы насілі і мужчыны, і жанчыны ў 17 стагоддзі, і шляхта такімі паясамі падпярэзвалася яны. І раней у нас сустракаліся. Калі прыгадаць такі вобраз казакоў, яны ж вот такімі шырокімі чырвонымі кушакамі. Ось паясы у нас чырвоныя былі, но што самае цікавае, я сустракаў яшчэ белыя. Яны даволі рэдкія, но белы паяс, роблены спрэнгам, са Столеншчыны я сустракаў. Самае цікавае, што у залежнасці ад таго, як там пераплетаць, у ім, у гэтым пераплеценні можна было рабіць узоры. Нават да рамбавідных фігураў, нягледзячы на тое, што там елачкай пускаць, можна было неяк такія паясы аздабляць. Галаўны ўбор у гэтым рэгіёне таксама у нас прысутнічае намітка. Наміткі, ну, рэгіён шырокі, у залежнасці ад мясцовасці вельмі шмат розных варыянтаў навівання наміткі, но у гэтым рэгіёне намітка даволі сціпла дэкаравана. Проста две затыканых паласы з двух канцоў наміткі, і на гэтым усё. Як бы на то ж гэта і рэгіён паласатых тканін, дзе ўсё аснова гэта паласа. І ўжо, а таксама пад намітку апранаўся чапец, каб добра навіць намітку, но што цікава, ну, калі верыць фотаздымкам Раманюка, такі чапец мог выкарыстоўвацца і як самастойны галаўны ўбор, без навітай наверх наміткі. Ну, напэўна, калі папрацаваць, выйсці ў поле ці на двор, то можна, ну, а куды ўжо далей, то неабходна было паверх чапца навіваць намітку. Бліжэй да Пінска сустракаліся ўжо і чапцы, падобныя да клецка-капыльскіх чапцоў. Гэта фотаздымак 34-го года Луізы Арнер-Бойд з пінскага кірмаша. То есть даволі разнастайныя ўжо у тым рэгіёне былі галаўныя ўборы. Ну і ўжо ў межах гэтага шырокага пінска-івацэвіцкага строя можна вылучаць больш вузкія комплексы, напрыклад, бездзежскі строй, ваколіцы Бездзежа. Ён цікавы тым, што тут даволі сціплы наш дэкор, толькі некалькі палосак. І вот за што я люблю вось гэтыя паласатыя тканіны, звярніце ўвагу на рукаве. Унізе чырвоненькая полосачка одна. На одным рукаве есть, на іншым рукаве няма. Глядзім на кашулю. У раёне нагі крыху чырвоненькім затыкана. І в прынцыпе такога шмат. Недзе можа быць тут крыху затыкана, недзе тут, калі глядзіш розныя кашулі, апроч вось сіметрыі, которая у нас маецца на асноўнай аздобе, недзе яшчэ вот этой крыху асіметрычнасці ў гэтым рэгіёне ўсё ж таки тоненькай полосачкай дадаць любілі. Спадніцы, ну тут больш позні варыянт спадніцы, яны ўжо былі аднатонныя, но вот у чым цікавостка вот Бездзежа і ваколіцы. Я не ведаю, хтосьці туды прывёз ружовы фарбавальнік. Гандлявалі. Гандаль. Вот у нас у
Недзе ў апошняй трэцяй 19 стагоддзя ў Германіі вынаходзяцца хімічныя анілінавыя фарбавальнікі, которымі было даволі лёгка фарбаваць тканіну, яны добра фіксаваліся, добра трымаліся. І вось туды ў ваколіцы Бездзежа нехта з гандляроў прывез шмат скрынак ружовага фарбавальніка. Таму што вот тут спадніцы з двух розных музеяў, пафарбаваныя адным і тым жа фарбавальнікам. Зразумела, што раней фарбавалі альбо расліннымі фарбавальнікамі ў нас на тэрыторыі Беларусі, бралі карэнні, бралі лісце, бралі кару розных раслінаў, прычым даволі часта бралі камбінацыю. Напрыклад, каб атрымаць такі даволі добры чырвоны колер, бо маруна фарбавальная на Беларусі не расце, у нас расце падмарэннік, у яго каранях значна менш пігмента, які дае чырвоны колер, но пры гэтым у нас ёсць альха. Альха дае такі насычаны чырвона-бурачневы колер. Нам его трэба нечым разбавіць. У нас ёсць валошкі. Кветка валошкі сіняя, але дае жоўты колер. І калі зрабіць адвар кары альхі з валошкамі, мы атрымаем нешта набліжанае да чырвонага. Гэта, зразумела, ўсё складана, гэта трэба было сушыць, таўчы, пасля ў гарачую воду заліваць, пасля ж туды апускаць нашу тканіну, крыху праварваць, пасля яшчэ трэба было нечым зафіксаваць, каб колер на ёй застаўся. Таму былі даволі сціплыя колеры, якія чалавек мог атрымаць. А тут раптам проста хімічныя фарбавальнікі, которые кудысьці прывезлі, но вось там прывезлі вот чамусьці ружовы. Прычым ён настолькі там моцна пайшоў, што нават паясы ўжо гэтага ж ружовага колеру былі. Ну, як бы, пэўна, іншага ў краме не было, але ж нешта новае, трэба карыстацца тым, што ёсць. Вот якраз-такі ад ваколіцы Бездзежа, вось туды Драгічанскі раён, там вось ружовага вельмі шмат. У іншых рэгіёнах, калі паглядзець, значна менш. Вось так працуе рынок. Вот завезлі пэўны фарбавальнік, там і мы карысталіся. Яшчэ чым цікавы Бездзеж, это такія яго даволі адмысловыя бездзежскія фартухі. Там нават цэлы музей ёсць бездзежскі фартушок. Асаблівасць бездзежскіх фартушкоў, што апроч затыканых палосаў па нізу і па бакам две фланкіруючыя паласы ўзора ёсць. Тут у нас такі даволі сціплы фартушок, ну а так ужо выглядае больш святочны бездзежскі фартушок. У гэтым строі у нас ужо прысутнічае гарсетка, ну як бы для заходняго палесся гарсеты ў нас мала ўласцівы. Яны там не так часта сустракаюцца, як у іншых рэгіёнах Беларусі. Ну вось Бездзеж, і далі мы пойдзем на Моталь, там у нас ужо гарсеты ў строі прысутнічаюць. Таму што Кобрын, Маларыта амаль няма гарсетаў. Гарсеты там з'яўляюцца ўжо ў 20-30-е годы, з'яўляюцца вельмі рэдка, звычайна там пры школах, пры нейкіх калектывах, таму як бы, а так, каб сказаць, калі яны ўжо больш-менш уваходзяць у вобраз, то вось гэта у нас Бездзеж. Варыянт бездзежскай наміткі, якая якраз такі аздоблена пасярэдзіне на ілбе, а не па краям. І Моталь. Моталькі строй таксама у нас з гарсетамі. Больш старыя фотаздымкі гэтых гарсетаў і сучасныя фотаздымкі тых же самых гарсетаў. Шыліся даволі такія заможныя, з тканіны куплёнай, аздабляліся стужкамі шырокімі, узорнымі. Дарэчы, калі паглядзець на правы фотаздымак, той же самы ружовы фарбавальнік на паясе у нас прысутнічае. Крыху шырэй за Драгічанскі раён і да Іванаўскага раёна дабраўся. Ну і зноў-такі, калі гаворка прыйшла па Моталь, то зразумела, мотальскія кажухі. Калі прыедзеце ў Моталі, запытайцеся, вам распавядуць, што дублёнку прыдумалі ў Моталі. Мотальскі кажух стаў брэндам на ўсю Еўропу, стаў дублёнкай. Традыцыя такого зімовага адзення, кажухоў з аўчыны, яна існуе на ўсёй тэрыторыі Беларусі, але звычайна яны былі проста да канца ног, с апушкай толькі на каўнеры, і ўсё. Но ў Моталі вырашылі з кажуха зрабіць твор мастацтва. Там яны былі і ўкарочаныя, і з апушкай па нізе, па месцу, дзе ён зашпільваецца, і расшываліся чырвонымі і рознымі іншымі ніткамі. Нават бомбончыкі маглі навешваць, як на Палесе любяць аздабляць. У статутах Великого княства Літоўскага гэта яшчэ прапісвалася, за крадзеж кажуха, па-мойму, паўкапы грошай быў штраф. Самы дарагой элемент адзення, які можна было скрасці, гэта кажух. За той жа кошт можна было 2 свіней скрасці. Ці палову коня. То бок, для разумення, наколькі гэта каштоўная рэч і істотная ў жыцці любога селяніна. Ну, яшчэ адзін лакальны варыянт нашага пінска-івацэвіцкага комплекса – это бярозаўскі строй. Ад папярэдніх комплексаў ён адрозніваецца тым, што калі паўсюль у нас быў каўнер-стойка, то тут у нас ужо адкладны каўнер.
І вось такі цікавы момант, і я яго сустрэў толькі на адным фотаздымку. Я яго сустракаў 30-х гадоў, не мог зразумець, як гэта сфотаграфавана, што не так. І вось у брэсцкім музеі ёсць кашуля, у которой рукаў ось так вот падкладзены. Вось на правым фотаздымке вельмі добра бачна. Такого кроя я нідзе не бачыў, ніколі не сустракаў. Ну, а зараз мы пойдзем по межах нашего заходнего Полесья. И заходняя межа заходнего Полесья, да, вот такая переход автологии, межа с Польшей, межа с Украиной, там у нас присутствующий Дамашовский строй. Ён, як бачыце, выразна адрозніваецца ад усяго папярэдняга. На старых фотаздымках вось так гэты комплекс выглядае. Абсолютно розныя. Больш такого ў Беларусі вы нідзе не пабачыце. Ну, гэта калі казаць пра Беларусь. Основа строя это затыканы, а пасля уже и вышыты дэкор, прычым ніжняя частка рукава и верхняя частка рукава. Вось два месца, дзе мусіць быць такі даволі шырокі выразны дэкор. Вось у Польшы так уяўляюць падляшскі строй. То бок гэта памежны рэгіён, які вось такі комплекс строя прысутнічае на тэрыторыі Беларусі, Польшы і крыху Украіны. Таму што, зноў-такі, як я ўжо казаў, Беларусь не знаходзіцца ў 3-літровым слоіку, на нас ёсць уплывы суседніх народаў, мы таксама ўплываем на нашых суседзяў, і вось уплыў такой вось польскай культуры, гэта якраз такі дамашаўскі строй. Вось так сучасныя падляшскія калектывы ў такіх строях выступаюць фальклорныя, ну, амаль тое ж самае. Прычым, што цікава, вось это багатая каляровая гамма, шмат вось гэтых розных колераў, вось яна якраз такі да нас прыйшла з Польшы. Калі там паглядзець кракаўскі строй, таксама куча там чырвоны, зялёны, сіні, жоўты, фіялетавы. У нас як все это было больш стрымана. І вось як бы на правым фотаздымку яшчэ такі класічны дамашаўскі строй у час свайго росквіту, канец 19-го, пачатак 20-го стагоддзя. Злева ўжо такія 30-е годы. Як бы хвартух, спадніца, все як мае быць, кашуля ўжо не з геаметрычным арнаментам, но калі прыглядзецца уважліва, низ рукава і верх рукава аснова, там больш буйныя кветкі вышыты, сярэдзіна ўжо проста неяк забіта, каб было. То есть схема, дзе яно мусіць аздабляцца, захоўваецца. Гэта спадніцы. Спадніцы звычайна ў дамашаўскім строі былі ў вертыкальную паласу, разнакаляровыя, а хвартухі ў гарызантальную. Хаця сустракаліся як левы верхні, таксама і ў вертыкальную паласу. Што самае цікавае, правы ніжні вугал, фартух, ён жалобны. Па дакументах ад чалавека, які здаваў гэты фартух у музей, гэта жалобны фартух. Вось такі рознакаляровы, но з чорнымі карункамі і крыху больш чорнага колера, гэта ў дадзеным рэгіёне жалобны фартух. Но аснова, тое, што таксама непаўторна ідзе ў нашым дамашаўскім строі, гэта, канешне же, гарсет. Гарсет багата аздоблены. Ну, калі ўжо гаварыць пра багата аздоблены гарсет, то перагарнем. Вышыўка тамбурным швом з рознымі завіткамі, нашывалі гузікі, нашываліся бусінкі, снізу такія басачкі, вось такія прыталіны. Такіх гарсетаў больш у нас у Беларусі нідзе няма. Спіна таксама пажадана, каб была аздобленая. Жанчына мусіць быць прыгожа з усіх бакоў. І даволі цікавы момант верхняе адзенне. Ось такая копта, як бы низ крой, як у гарсета, ваўняныя тут толькі дадаюцца рукавы, аздабляецца тымі ж самымі рознымі нашытымі стужачкамі. Но не настолькі багата, як гарсет, бо ўсё ж такі гарсет это для прыгажосці, а ось такая вот варыянт кофты это ўжо функцыянал. Это каб нам было цёпла. Галаўны ўбор, вось такія чапцы даволі цікавага крою былі у гэтым. Ну, як бы тут ужо ўсё пад уплывам Еўропы. Южанамітка архаічная адыходзіць, чапец. Того, што большасць рэгіёнаў, дзе у нас чапцы, яны прыходзяць у нас пад уплывам еўрапейскай традыцыі. Пойдзем у іншы бок. Паглядзелі заходнія межы Палесся заходняга, зараз пойдзем на ўсходнія межы Палесся ўсходняга. Гэта у нас будзе столінскі, заходняга Палесся ўсходняя мяжа, гэта у нас будзе столінскі строй. Но я вам пакажу столінскі строй 20-го стагоддзя, пачатку 20-го стагоддзя, таму што калі паглядзець больш раннія здымкі,
Там ён крыху больш лаканічны, больш просты, а вось у пачатку 20-го стагоддзя столін таксама ні з чым не пераблытаеш. Гарсэцікі, кофтачкі, шмат карабной тканіны. Вось у століні жанчыны паясы не насілі. Бачна, што гарсэцік каротенькі, тут спаднічка, і крыху вось так вот выпускалі, як мужчыны любяць крыху выпусціць кашулю над паясом, но тут над хвартухом, над спаднічкай крыху выпускаліся кашулі. Нават у межах Столінскага района, там, калі паглядзець, аздамічы будзе адзін варыянт галоўнага ўбора, цераблічы будзе іншы варыянт галоўнога ўбора. Ось тут такі цікавы галоўны ўбор, намітка з каркасам. Кашуля столінская. Таксама столінскую кашулю цяжка з нечым пераблытаць, як бы на паліку на рукаве вышыўка даволі часта манішкі, но галоўнае это дэкор падола кашулі. На падоле кашулі ідзе затыканая чырвоная паласа з такімі даволі рэзкімі рубчыкамі в узоры, як бы ідзе как бы імітацыя закладного ткацтва, хаця не закладным ткацтвам, просто затыкаецца паласа, і вот такія дэкаратыўныя прошвы на месцы, дзе полкі, з якіх шыта кашуля ўнізе. З'яўляецца такая адметнасць столеншчыны. Увогуле, там, дзе у нас якраз такі сустракаецца аздоба падола кашулі, гэта кажа аб тым, што хутчэй за ўсё у больш раннія часы там якраз такі выкарыстоўвалася не сшыўное паясное адзенне, то бок не спадніца, а плахта, запаска альбо панёва. Но на столеншчыну ўжо прыйшла спадніца, но вось гэты варыянт захаваўся. Прычым, яшчэ такі цікавы момант, там, дзе гэта ёсць, жанчыны маглі насіць андарак кубарам. То есть яны апранули андарак, взяли перад, падкасалі палову андарака і перад заткнули пад андарак ці пад паяс, каб низ кашулі спераду быў бачны. Бо арнамент ёсць, надо ж его паказваць, калі у нас уже паясное адзенне змянілася. Ну і тым больш на андарак ваўняны, калі спякотна, хочацца яго крыху падкасаць. Кашулі жаночыя ж у нас ніжэй за калена абавязкова амаль паўсюль, калі мы бярэм канец 19 стагоддзя, таму што яны адначасова выконвалі і ролю ніжняй спадніцы. Наверх наш ваўняны андарак, ну каб ён нам ногі не калоў, таму і кашуля у нас даўгая. Яшчэ адзін варыянт, тут ужо вышыўка паўзорніка, можа чалавечка ў нейкіх дадалі, пеўнічка, у нас зноў-такі увага на низ, затыканая паласа, па нізе кашулі на столеншчыне у нас абавязкова будзе прысутнічаць. Но самае цікавае ў столеншчыне гэта буйства і разнастайнасць розных гарсетаў. Гарсеты даволі простага крою, вот, ровно так до сярэдзіны, до паяса, но яны могуць быць абсалютна рознымі. Могуць зашпільвацца збоку, могуць зашпільвацца па цэнтру, з крамной тканіны, каб было прыгожа. Могуць увогуле не зашпільвацца. І што цікава, даволі часта яны вот ішлі ў камплекце гарсет і фартух. Яны шыліся з адной тканіны, калі такое было магчыма, ці з падобных тканін, каб гарсет і хвартух між сабой дамінавалі. І вось якраз такі на столін ужо пачатку 20-го стагоддзя хвартухі шыліся пад гарсет ужо з крамной тканіны, аздабляліся стужкамі, і ніякой ужо такой вышыўкі нам звыклай на іх не было. Апроч гарсетаў былі яшчэ кофты на столеншчыне, таксама аздобленыя стужкамі. І касухі. Это ўжо, ну, это ж реально касуха, па-іншаму ты не ведаю, як назваць, то бок не толькі дублёнку прыдумалі на палесе, яшчэ і касуху. Вельмі добра прыгожа аздобленая, яна унутры была уцеплённая, ці кужалем, ці ўжо пазней ватай, такі варыянты верхняга адзення на сезон, калі пахаладала. А вось галоўны ўбор, намітка, прычым тут у нас намітка апранутая на спецыяльны каркас. У цераблічах у музеі Супрунчыка ёсць арыгінальны вось гэты каркас, плецены з бяросты, берасцяны каркас, які апранаўся на галаву, аздабляўся пасля, вось тут на фотаздымку бачна тканінай з узорам, і ўжо паверх яе навівалася намітка. Вось тут я для столеншчыны, ну гэта шырэйта і пінска і вацэевскі варыянт, намітка з вельмі тонкай тканіны, амаль як марля. Тут, в прынцыпе, ну, у гэтым варыянце з каркасам яно і для прыгажосці, но і зноў-такі у нас уплывае клімат. Заўжды наміткі імкнуліся, як такі паказчык статусу, зрабіць самага лепшага палатна, з кужальнага палатна, калі максімальна даўгія ніткі вычэсвалі, там то, што дрэнна чесалася, ішло вачоскі, ватрэп'е, а вось самыя тонкі, самые даўгія з іх на верцяне пасля самая тоненькая нітачка рабілася, это кужаль, кужальнае палатно ішло ў асноўным на наміткі. Но тут жа
яшчэ цікавей, гэтыя намяткі пасля крухмалілі, ну, у ступе з бульбай, і між двумя камянямі націралі, каб сцерці кавалак тканіны, каб яна вот стала такой, як марля. Выціралі камянём, каб яна была больш такой ажурнай і больш лёгкай. Ну, зноў-такі клімат, спякотна, яшчэ гэтую намятку на сабе наматаць, ну, лепш ужо што-небудзь вось такое вось найбольш лёгкае. Но вот тэхналогія, што рэальна між двумя камянямі гэтую тканіну ўжо выткаўшы намятку, заціралі, каб зрабіць яе яшчэ больш такой празрыстай, як вэлюм. Ну, вось, каб пабачыць, наколькі там усё у нас. Ну, цяпер мы пераходзім да ўсходняга Палесся, якое ў нас, ну, умоўна кажучы, Гомельшчына, но не ўся. І першы варыянт – гэта ганцавічскі строй. Так, ганцавічы ў нас знаходзяцца геаграфічна на Берасцейшыне, но калі паглядзець мапу, то ўсходняе Палессе якраз такі круху вось туды на Берасцейшыны заходзіць, калі рабілі падзел на этнаграфічныя рэгіёны Беларусі, но ганцавічы там всё складана. Так як яно па сутнасці ўсходняе Палессе, яно на сабе мае ўплыў як і заходняга Палесся, так і крыху ўплыў цэнтральнай Беларусі, бо знаходіцца на мяжы рэгіёнаў. Пры гэтым ёсць і нешта сваё адметнае вот непасрэдна ганцавіцкае. Вось гэты камплекс ганцавіцкага раёна, ну, тут выразна бачны ўплыў заходняга Палесся. Наша паласатасць, паласатасць, паласатасць. Зноў-такі межы, яны не як межа дзяржавы, вось. Слупок, паласа, тут одна держава, тут другая. Все культурные межи, яны крыжуюцца між сабой, крос-культурныя стасункі. На 20, там, умоўна кажучы, 30 кіламетраў выходзіць адно ў іншае, і там і тое, і сёе можа сустракацца. Такой у культуры дакладных межаў, як і між краінамі, няма. Там усё пад такім уплывам, такім сімбіёзам. Таму адзін варыянт на ганцавічы, тут выразны ўплыў заходняга Палесся. А вось тут уже непасрэдна самі вот тое, што такое ганцавіцкая адметнасць ганцавіцкая у тым, што тут на цвяточнай кашулі з шэрага і льну. Паўсюль імкнуліся адбіліць на ганцавічах шэры лён. Вось. І вось узор, калі мы будзем проста прыглядацца, вось такі ўзор, геаметрыя, палосачкі, геаметрыя такая крыху разрэжаная. Ну, насамрэч, это цяжка апісаць словамі, но шмат разоў пабачыў, што візуальна ты ўжо будзеш разумець, вот такое вот, гэта вот ганцавіцкі арэал. Крыху іншае, там уже будзе іншы арэал. Таму тут шмат фотаздымкаў, каб можна было гэта вам і паказаць. І вось это неадбелены шэры лён. Тое, што уласна ганцавічы. У ганцавіцкім комплексе прысутнічаюць гарсеткі. Ну, спадніца тут уже больш позняя, з нашытымі палоскамі, гарсеткі, якія пераклікаюцца з гарсетамі лунінца. Ну, в прынцыпе, ганцавіч і лунінец можна аб'ядноўваць у нейкі такі адзін арэал, і далей на ўсходняе Палессе вот падобны крой гарсетак, даволі завышаны, ніз крыху спушчаны. У ганцавічах таксама ёсць спадніцы летнікі. Вот ганцавіцкія летнікі таксама ні з якім іншым летнікам не пераблытаеш. Некалькі шырокіх затыканых палос з геаметрыяй, і далі куча дробненькіх такіх палосачак. Адносна, ну, спадніца насамрэч вось такі чырвоны андарак з палоскамі вертыкальнымі, ён у нас аж да Асіповічаў даходзіў, ну і як бы і ганцавічы, мяжа ў яго даволі шырокая. Галоўны ўбор намітка, розныя варыянты навівання намітак былі. Тут уже варыянт, што кашуля з такой выразнай геаметрыяй, это ўжо ўплыў крыху цэнтральнай Беларусі на гэты рэгіён, тому што ён такі цікавы. І яшчэ такі цікавы варыянт – гэта чапец. Чапец, які ў нас асацыюецца з клецка-капыльскім арэалам, но, як бачым, ён заходзіў шырэй, ганцавіч і пінск, такого варыянта чапцы былі. І хусткі расшытыя, саматужныя хусткі, прысутнічаюць у нас масава ў ганцавічах, і, ну, в прынцыпе, і пад Івацэвічамі пасля такое сустракалася, і далей на ўсходзе, там умоўна турова-мазырскі строй, таксама такія ж багата расшытыя хусткі. У нас прысутнічаюць паясы на ганцавічах, ужо, як бачым, геаметрычныя. Браннае ткацтва, геаметрычны арнамент. Тое, што вот іх радніць з цэнтральнай Беларусю ці ўсходам. Наступны арэал таксама даволі шырокі турова-мазырскі строй, які месцамі у нас пераклікаецца з ганцавічамі. Но насамрэч, па турова-мазырскім строю будзе больш старых фотаздымкаў, пасля я растлумачу чаму. Вось так гэта выглядала ў пачатку 20-го стагоддзя.
Вось, дарэчы, левы фотаздымак непасрэдна тураў. Бачыце, што ў мяшчанак турава фартухі з крамной тканіны, спадніцы з крамной тканіны. Тое, што вось яно як бы было пашырана паўсюль, но толькі гараджане, мяшчане маглі сабе дазволіць вось гэтую вось прыгожую крамную тканіну выкарыстаць для аздобы. Вось правее у нас ужо сялянка, проста хвартух вышыты са звычайнай нашай тканіны. Гарсеты, як бачым, даволі вось на правай жанчыне пакрою гарсет даволі падобны да таго, што ў нас у ганцавічах быў. Ну, тут ён крыху ніжэйшы, ганцавічкі крыху вышэй падняты, но больш-менш тое ж самае, суседнія арэалы. Вось з мазыра, як бы два фотаздымка, ўжо такой раслінная аздоба, спадніца тут больш позняя, і от з крамной тканіны хвартушок. А вось чаму ў нас старога не засталося, таму што тое, што ў нас захавалася ў гэтым арэале, там строй даволі доўга прашыў, прыйшла мода на вышыўку спачатку крыжыкам, пасля адвольнай гладдзю, і пачаліся ўжо вось розныя такія прыгожыя раслінныя матывы і на хвартухах, і на кашулях. І вырасла гэта вось у гэтыя вось бабулькі, все яшчэ, ну, па-першае, бабулькі, якія ўсё яшчэ ў строях. Такое далёк не паўсюль у Беларусі можна пабачыць. Яны захавалі, но мода мянялася вышыўка, і яны таксама мянялі гэтыя. Но ўсё адно тое, што комплекс мусіць быць, яны захавалі. І найбольш добра, ну, так, галаўныя ўборы наміткі, зноў-такі розных варыянтаў, рознага варыянта навівання. Маглі быць вось такія розныя цікавыя варыянты. І зноў-такі расшытыя хусткі, саматужныя хусткі, аздобленыя, як мы і бачылі у каляровым выглядзе ў ганцавічах. Лакальнай асаблівасцю гэтага строя шырокага арэала можна вылучыць гарадскі давід-гарадоцкі строй, які у нас адметны перадусім, зразумеў, сваім галоўным уборам. Але зноў-такі глядзім на фотаздымкі. Гэта мяшчанкі, хвартухі з крамной тканіны, гарсеткі з крамной тканіны, спадніцы з крамной тканіны, тое, што можна больш-менш прыгожачкай набыць. Ну і вось тут у цэнтру класіка. Галовачка, это вялікі каркас, на які намотвалась намітка. Самы вялікі ў Беларусі, толькі ў самім Давід-гарадку такое фіксавалася. Вось. І ў такім жанчыны былі вымушаны хадзіць. І тут, дарэчы, добра бачна, што і гарсет, і хвартух з крамной тканіны, рукавы, ну, па гэтым фотаздымку цяжка сказаць, альбо неяк аздоблены, альбо ўсё ж такі это колер грае, но папярэдне бачылі, мястэчка, горад, менш аздобы, все такое больш такое строгае мусіць быць. І яшчэ адна асаблівасць, давід-гарадоцкія крыжы, вялікія крыжы, альбо латунныя, альбо былі і срэбраныя для того, хто пазаможні, якія абавязкова апраналіся. Некаторыя дамы вы там бачылі па некалькі такіх крыжоў маглі сабе дазволіць. Вось это вялікая аздоба рэлігійная, таксама адзін з такіх чыннікаў гэтага арэалу. Ну, а вось Тоніш, Лельчыцкі раён, дзе вось гэтая масава захавалася, і, як бачым, паліхромная адвольная гладдзь перамагла геаметрыю і перамагла крыжык. І ў пасляваенны час, а месцамі яшчэ даваенны, вось так расшывалі. Тут ужо ўсё пашыта з крамной тканіны, з лёгенькай баваўнянай тканіны, рукавы ўжо пакарацей, ну, кветкі проста максімальна прыгожыя. І асноўнае, што мы зараз можам знайсці па гэтым арэале, будзе выглядаць вось так. Но што цікава, гарсеткі. Гарсеткі захаваліся. Захавалі сваю аздобу, свой крой. Тут каротенькі, ззаду крыху прыспушчаны, аздоба расшыта стужкамі. То бок памянялась кашуля, памяняліся спадніцы, памяняліся хвартухі. Гарсеткі, як былі, прыкладна, хоць штосьці за 100 гадоў і не памянялася. Такая больш стары варыянт спадніцы, но ўжо таксама 20-го стагоддзя. Аднатонная тканіна з унізе нашытымі некалькімі стужкамі. В прынцыпе, вось гэта варыянт 20-30-х гадоў на шмат якія рэгіёны, калі на змену спадніцам у клетку альбо спадніцам у палоску у нас прыходзяць аднатонныя спадніцы, унізе аздобленыя некалькімі палосамі. Спачатку палосы былі затыканыя, пасля ўжо былі нашыўныя са стужак. Ну, а больш позні варыянт лельчыцаў – гэта вось такія спадніцы ўжо з крамной тканіны, багата аздобленыя рознакаляровымі стужкамі. Спадніцы ў дробненькую складачку захоўваліся адмысловым чынам, складка да складкі, атрымаўся вось такі вот скрутак, складваўся папалам, і пераматваўся. І также маглі захоўвацца і некаторыя фартухі. Каб вось гэта вот
все захаваць. Прычым, што цікава, як распавядалі, вот эту ж дробненькую складачку трэба было неяк зрабіць. І раней, калі яшчэ вугальныя прасы не былі настолькі пашыраныя на вёсцы, прасавалі свежавыпечаным хлебам. То есть свежы цёплы хлеб даставалі з пячы, і вось гэтым цёплым хлебам на спадніцах рабілі складачкі, каб ён іх неяк тэмпературай прыгладзіў. Ну, такое вось найбольш адметнае з таго, што ў нас прысутнічае на ўсходнім Палесе, гэта калінкавіцкі строй. Калінкавіцкі строй, даволі шырокі Калінкавічы, Светлагорск, Крухово-Мазырскі раён заходзіць. Яго ні з чым не зблытаеш. Зноў-такі, гэта даволі адметныя, добра упрыгожаныя гарсеты і кашулі. Прычым дэкор кашулі можа быць як даволі сціплым, недзе на траціну рукава, так і шырэй, ужо на 2/3 рукава. Но асноўнае, што ў нас будзе на кашулі, гэта брыжы. Вось гэты вось каўнер, які ўласцівы толькі для калінкавіцкага арэала, для калінкавіцкага строя. Верагодна, вось гэтыя брыжы у вясковую моду прыйшлі з шляхотнай моды. З моды высокага саслоўя, дзе на спадніцах, на сукенках, у строях у 17 стагоддзі розныя тыя каўнеры адкладныя былі вельмі папулярны. Недзе нехта сялянак пабачыў, вырашыў, а чаму б мне такі каўнер сабе не прышыць. І вось на арэале ўсходняга Палесся ён захаваўся. Былі як прышытыя, уже непасрэдна да кашулі ў найбольш пашыраны варыянт, так і асобныя брыжы, которые паверх кашулі можна было проста зашпіліць. Вось гэтыя брыжы, гэта такі асноўны чыннік, які ў нас паказвае калінкавіцкую кашулю. У іншых арэалах такое ў нас адсутнічае. Спадніцы. Зноў-такі. Альбо вось гэтая наша чырвоная спадніца з прадольнымі палоскамі. Яна адкобрана да калінкавічаў, а на поўнач да асіповічаў. Альбо больш познія аднатонныя спадніцы, ніз мог падбіты больш дарагой тканінай, недзе нават аксамітам падбівалі, ну хто чым мог сабе дазволіць. Хвартухі даволі цікавыя былі, затыканыя, прычым усё поле хвартуха ў нейкую шашачку затыкана і ўнізе узор. Ну а больш познія, як і паўсюль, проста вышытыя. Гарсета два варыянта. Гарсет, который злева, гэта канец 19 стагоддзя. Як бы крой у гарсета аднолькавы, но больш сціплае аздабленне проста стужкамі. Таму што тыя калінкавічы, якія мы сабе масава ўяўляем, гэта правы варыянт. Гарсет, куды розныя круглыя элементы, кручаныя са стужак нашыты, і ўжо хвалістая стужка, а не звычайная, больш аздобы. Маглі быць як стужкі, так і розныя бісер, нешта такое бліскучае, но вось такая аздоба, так добра ўласцівая. Но вот крыху раней былі больш сціплыя гарсеты, тому што вось гэты гарсет, гэта ўжо пачатак 20 стагоддзя. Галаўны ўбор, вось дзявочы галаўны ўбор, гэта скіндачка. Скіндачка – гэта вузкая даўгая паласа тканіны, якая навязвалася на галаву, на лоб, но не накрывала ўсе валасы. Ось так, вот як у нас тут на фотаздымку і паказана. Гэта дзявочы галаўны ўбор. Пасля таго, як дзяўчына у нас ідзе да шлюбу, яна мяняе скіндачку на намітку. Ось варыянт наміткі. І варыянт, як намітка магла быць навіта, калі верыць супрацоўнікам Светлагорскага музея. Таму што насамрэч у нас шмат арэалаў, дзе намітка бытавала, намітку можна знайсці ў экспедыцыі, а вось як яе насілі, ужо ніхто асабліва сказаць і не можа. Таму што, а моя бабушка ўжо хадзіла ўвесь час у хусткі, а намітка на вязелле перадавалася ад прабабкі, это ж такое, а як яе а фотаздымкі ёсць, а какой фотограф у тыя часы не, то бок прадмет ёсць, а варыянтаў, як ён мог апранацца на пэўны рэгіён, ты ж самы Пружанскі раён, як яна там магла апранацца. Там яна даволі кароткая, можа быць 2 метра, і шырынёй сантыметраў 50, но 2 метры як ты его наматаеш, цяжка. А знайсці чалавека, які памятаў, яшчэ цяжэй. Таму тут цяжка сказаць, як брагінскі строй. Но тут хачу звярнуць увагу на адзін такі цікавы момант. З аднаго варыянту брагінскі строй гэта вось максімальна прыгожа. У нас чым поўдзень максімум дэкора, поўнач мінімум дэкора. Но вось туды на Брагіншчыну заходзіла такая цікавая традыцыя, якая прыходзіла ад суседзяў, ад украінцаў з поўдню, это вышыўка белым па белым. Вось.
Як бы нехта сцвярджае, што вось тыя кашулі яны захожыя, то бок непасрэдна з Украіны, людзі з гэтымі кашулямі туды прыйшлі, і вось так яно туды трапляла. Можа, мясцовыя гэту традыцыю і пераймалі. Можа, проста туды гэта прыходзіла. Но факт у тым, што вось у тым арэале матэрыяльнай культуры вышыўка белым па белым сустракаецца. У нас для Беларусі гэта паўднёвы ўсход Гомельшчыны. Веткаўскі раён таксама ёсць варыянты вышыўкі белым па белым, вось даволі шмат у Брагінскім раёне. Но гэта ўсё у нас абсалютна мяжа з Украінай. Ва Ўкраіне вышыўка белым па белым на палову Украіны, ад Палтавы да Вінніцы можа сустрэцца, таму як бы вось такі ўплыў нашых паўднёвых суседзяў на наш паўднёвы рэгіён. Ну а цяпер ад усходняга Палесся пераходзім да суседняга рэгіёна, да Падняпроўя. І тут у нас на Падняпроўі ёсць даволі цікавы арэал. Я яго умоўна так назваў гомельскім строем. Умоўна. Чаму? Таму што вось гэта землі вакол Гомеля, па сутнасці, калі глядзець гістарычна па культурным арэалам, гэта Сівершчына альбо Старадубшчына. Вось туды, вось мапа нашых чарнігаўска-сіверскіх земляў і яе фрагмент, дзе чырвоным вылучаны беларускія гарады, а жолтым для Бранск, Чарнігаў, Старадуб для арыенціроўкі. Вось гэты культурны арэал, ён ад часоў сярэднявечча сфармаваўся, і вось да 20-го стагоддзя ён існаваў. І для той ж самай Гомельшчыны як бы все ездзілі ў Чарнігаў. Для іх, калі ісці ў больш старыя часы, для іх Кіеў быў бліжэй, чым Вільня, ці чым Масква, чым Менск, то бок вот на эту Старадубшчыну, рэгіён, які аб'ядноўвае Беларусь, Расію і Украіну. Вось гэта вось кавалак. І там, зразумела, ўплыў вось гэтай Старадубшчыны вельмі яскрава прасочваецца, і вось гэты кавалак можна... Ну, у нас гэты кавалак зараз прынята называць гомельскім Падняпроўем, но вот то, што вакол Гомеля, можна вось і там выразна бачны ўплыў Старадубшчыны. І ў адзенні ён бачны праз вось такую форму гарсетаў. Даволі нізкія, расшыраюцца, слаба прыталеныя, з касым крысцём. Напрыклад, вось такія. Но гэта Кіеўская вобласць. А гэта Гомельскі раён. То бок, вось па бытаванню гэтага чорнага, падоўжанага, крыху расшыраюцца гарсета, вось гэта ўплыў, гэта адзін рэгіён. Таму што культурныя рэгіёны, яны не вызнаюць межы дзяржаваў, яны не вызнаюць межы раёнаў, яны жывуць у сваіх межах. І ў межах вось гэтай вот уплыва таксама некалькі комплексаў. Самы такі пашыраны, з добра даследавання, гэта Неглюбка, неглюбскі строй. І вось тут якраз такі у нас добра праяўляецца, пра што я казаў, што па ўсёй Беларусі у нас з 15-18 стагоддзя ёсць спадніца. А што ж было да спадніцы? А да спадніцы у сярэднявеччы было некалькі варыянтаў. Варыянт першы. Комплекс, як ва Ўкраіне кажуць, з плахтай і запаскай. Два кавалкі тканіны, адзін на спіну, другі наперад. Замацоўваюцца на завязках і прыкрываюцца паясом. Вось. Ткаліся так даволі адмыслова. Гэта дзявочы строй з Неглюбкі. Ну, бачна, два фрагмента тканіны. Кашулі даўгія, ніз кашуляў аздоблены. Таму што, вось як я казаў, дзе ніз кашуляў падол аздоблены, там, хутчэй за ўсё, было несшыўное паясное адзенне. Быў варыянт, ён апісваўся, но не захаваўся, з 6 фрагментаў. 6 проста кавалкаў тканіны, якія завязваліся на вяроўку, но былі распашнымі. Пасля дадумаліся іх сшыць між сабой, верх сабраць зборачку, атрымаць спадніцу. Ну вось, з двумя варыянтамі тканіны ёсць. І другі варыянт несшыўнога адзення – гэта панёва. Панёва – гэта больш складаны кавалак тканіны. Ён мае П-падобную форму, пэўным чынам наматваецца, у нас ззаду там атрымаецца кішэнька, і спераду дадаецца чорны хвартушок як запаска для... Таму што яна наматваецца, што перад не вельмі добра абаронены. Вось такія таксама даволі шчыльныя пярэднія фартушкі дадаюцца. Апроч Неглюбкі, вось якраз такі комплекс плахта-запаска – гэта Украіна, палова Украіны так ходзіць. Комплекс панёвы – гэта Браншчына, гэта Расія. То бок вот тыя рэгіёны, дзе несшыўное паясное адзенне захавалася да 20-го стагоддзя. На Беларусі вось Гомельшчына, Веткаўскі раён, Неглюбка. І вось трэці варыянт ужо строй жанчыны
сталай, там былі маладухі, тут ужо замужняя жанчына з гарсетам такім кабатам, тут ён крыху прыталены, і вось гэты паяс плецены спрэнгам, канцы выведзены ззаду. Вось для гомельшчыны ўласціва так. На берасцейшыне па бакам выводзілі, якая мужчыны ўвогуле нікуды не выводзілі, закручвалі. Кашулі. Зноў-такі, калі глядзець кашулю неглюбкі, яе цяжка з нечым пераблытаць, таму што там рукаў ідзе шчыльна затканы узорам. Альбо затканы узорам, альбо вось як тут у нас затканы белым па белым. І яшчэ адна асаблівасць, злучальнае шво на Падняпроўі, як вот і на гэтым гомельскім, і далей, між фрагментамі нашага кроя, асноўны крой беларускай кашулі, які быў паўсюль пашыраны, гэта паліковы крой, у нас спераду палатно, ззаду палатно, на плячах 2 квадратных встаўкі, 2 палікі, якія гэтыя палотны з'ядноўваюць, тут шыя, і ад палікоў ідуць рукавы. І вось тут злучэнне між паліком і рукавом дэкараваным швом такім адмысловым. Но тут, што цікава, яно і па часткі паліка, па плечу праходзіць. Гэта вось неглюбка, гомельшчына, той варыянт. Но аснова гэта максімальна такі затканы рукаў. Тут не самыя лепшыя варыянты, но вось тут вот добра бачна. Гэта вельмі цікавы момант. Строй цяжарнай жанчыны. Цяжарнай жанчыны, каб засцерагчы дзіцятка, дадатковы такі пярэднічак апранаўся. Справа неглюбка, злева Бранск. То бок, вось, адзіная культура. Бранск, Гомель, Чарнігаў, вось гэты арэал, які жыў у сваім асяродку з 11 стагоддзя. Чарнігава-сіверскія землі. Галаўны ўбор даволі цікавы, тканы плат, які адмысловым чынам замотаваўся на галаве. І зноў-такі яшчэ такая асаблівасць па упрыгожванням гарлячкі. Такія бісерныя, як это зараз называецца, чокеры. Вось такія бісерныя аздобы на шыю прысутнічаюць. Яны не толькі ў арэле неглюбкі, яны там крыху і на Брагін заходзілі, но сёння паўднёвы ўсход Беларусі і завушніцы з гусінага пуха. Таксама вось неглюбскі арэал, і ў іншых такіх рэгіёнах Беларусі такое мы не сустрэнем. Яшчэ адзін варыянт вось гэтай чарнігава-сіверскіх земель вакол нашага Чачэрска і Гомеля. Гэта чачэрскі строй, ён даволі адметны. Ну, нават тут бачна, што асноўныя варыянты это такая шырокія чырвоныя палосы на хвартухах. Кашуля, ну, даволі проста аздобленая, зноў-такі, калі глядзім на адну кашулю, это шмат дзе сустракалася, верх, тое, што ў нас бачна, з добрага палатна, низ, што пад спадніцай, можна і больш грубае палатно пашыць. Эканомія працы. І яшчэ адна адметнасць якраз такі чачэрскага арэала, гэта вышыўка па зборачкам. Узорная вышыўка па зборачкам на каўнерыках. І каларыстыка. От што? Спадніцы такі чорна-чырвоныя, у клетку, вось такая вот адметная. Хвартухі зноў-такі з шырокімі чырвонымі палосамі. Недзе больш позні варыянт фартуха, зразумела, то будуць нашытыя стужкі, між імі на белымі шэі карункі нашытыя, больш раней, хутчэй за ўсё, это ўсё было затыканае. І зноў-такі тыя ж самыя гарсеты, якія зусім крыху прыталены і разыходзішся ўніз, якія ў нас у гэтым арэале паўсюль прысутнічаюць. Адзін варыянт, другі варыянт з аздабленнем. Галаўны ўбор зноў-такі тканы плат, но не настолькі масава затыканы, як у суседняй неглюбцы. Но быў у Чачэрску і другі варыянт строя. Гэта ўжо да нас прыходзіць такая рэч, як саян. Саян – гэта, можна сказаць, наш адказ сарафану, але не заўжды гэта сшытая спадніца і гарсет, ліф. У чачэрскім рэгіёне яно, вот мы зноў-такі бачым, па каларыстыкі. Вось гэтая чырвона-чорная клетка, каларыстыка чачэрска, якую ні з чым не пераблытаеш. Зноўку цікавы момант, на дзяўчыне затыканы хвартух. Таксама рудымент таго, што раней тут было несшыўное паясное адзенне, і вось такого кшталту затыканыя, плахта і запаска з двух бакоў апраналіся. Пасля прыйшоў альбо андарак, альбо такі саян, но па традыцыі вось гэтую плахту пачалі выкарыстоўваць як фартух.
Яшчэ гэтая кашуля вельмі цікава тым, што на ёй закладным ткацтвам закладныя ўзоры на рукаў нанесены. В прынцыпе, традыцыя вот этого кілімнага закладного ткацтва таксама да нас прыходзіць з поўдня. І от у адзенні яна сустракаецца больш так на Гомельшчыне. А калі глядзець не адзенне, а рушнікі, то яна і да Клецка-Капыльскага арэала дайшла, а так у асноўным таксама Гомельшчына. І другі варыянт, тут ужо просто затыканы ўзор кашулі, но вось гэтыя вот чырвона-чорныя саяны, вось гэтая каларыстыка Чачэрска. Ну, а калі ўжо разглядаць месца, дзе саян, як такая форма адзення ў нас найбольш бытаваў, то гэта краснапольскі строй. Ну, будзем шырымі, саян бытаваў на ўсходзе Беларусі, на памежжы з Расіяй і на Падняпроўі, і на Паазер'і. То бок ўсё памежжа з Расіяй. Такі варыянт, калі ліф прышыты да спадніцы, у нас прысутнічаў. Но найбольш ён так яскрава у нас паказаны ў краснапольскім строю. Калі паглядзець, вось тут такі вельмі адметныя хвартухі краснапольскія, гэта самая левая дзяўчына. У нас белы фартух, тонкая чырвоная паласа, і знізу такая фальбонка сабрана, прышыта з тканіны, которая расшыраецца. Гэта такі найбольш класічны варыянт хвартуха для Краснапольшчыны. Ну, зноў такі варыянт саяна. Добра, бачна, што у нас ліф прышыты да спадніцы. Ну, а вось так это выглядае іншы варыянт, калі у распранутым выглядзе. Зноў-такі перад у нас будзе накрыты хвартухом, адпаведна, навошта туды дарагую ваўняную тканіну пускаць. Мы там проста і звычайнай ільняной дашыем. Як бы з'явілася, это ўсё вельмі проста. Вось у нас была гарсетка, вось у нас была спадніца, мы іх взяли і сшылі разам. Атрымаўся варыянт такого саяна. А-ля эрзац-сарафан, паглядзелі, ну, як бы, все просто. Нашы дзяўчаты паглядзелі, што нашы рускія суседзі апранаюцца, нам жа прашнулася, кашулю апранула, спадніцу нацянула, гарсетик, надо нашнуравацца, доўга, а там кашулю апранула, шух, сарафан, і гатова. Вырашылі, ну, а чаму б нам так не зрабіць? Месцамі перанялі, калі у нас быў саян з вілачкавай спінкай, яно на Віцебшчыне сустракаецца і, в прынцыпе, на Магілёўшчыне таксама, а месцамі проста ўзялі гарсет, взяли спадніцу і сшылі. І зноў такі цікавы момант, калі глядзець па Магілёўшчыне, краснапольскі строй саянаў багата, прычым, ну, слова саян зараз выкарыстоўваецца шмат дзе для пазначэння такого варыянта адзення. Калі пайсці ў больш раннія дакументы, у 17-18 стагоддзі словам саян нажывалі спадніцу, которая пашыта з крамной тканіны. Не з даматканай тканіны, а з крамной такой тканіны, ці з набойкай. Гэта было саянам. І таму вось такі варыянт, то, што ну, зараз просто прынята, каб неяк адрознь называць саянам, даволі часта назвалі просто андаракам, просто там спадніцай, хаця это ўжо спадніца, прышытая з ліфам. Но мясцовасць ўсё адно, ну, это андарак і ўсё. І калі паглядзець па ўсходу Магілёўшчыны, можна знайсці проста спадніцы, можна знайсці саяны. Но каб на ўсход Магілёўшчыны знайсці проста гарсетку, гэта вельмі вялікая рэдкасць. Таму, калі гарсетка была, яна ўжо была адразу саянам. Прычым, калі звычайна гарсетка шылася з крамной тканіны, больш такой дарагой, прыгожай, то ў некаторых рэгіёнах, вось як мы бачылі Чачэрск, але не толькі Чачэрск, гарсетка магла быць пашыта з таго ж колеру, што і спадніца. Ну, гэта даволі рэдка сустракаецца. Ўсё ж такі гарсетку імкнуліся аздобіць. Вось, яшчэ адна такая цікавы момант. Магілёўшчына, ўсё наша Падняпроўе, гэта вот злучальнае шво. Ажурнае злучальнае шво між паліком і рукавом. Вось на гэтым фотаздымку яно добра бачна. Вось такое шво, яно, в прынцыпе, па ўсім Дняпры крыху розных варыянтаў сустракаецца. Былі яшчэ такія даволі цікавыя варыянты так буйна затканых хвартухоў, апроч тых, што я казаў, нашытых. Ну і былі проста спадніцы. Не ўсе ж хадзілі ў саянах, прычым каляровая гама тут, ну, блакітная не тое, каб часта сустракалася, а найбольш такая частая жоўта-чырвона-зялёная, такая цагляная, ось такая каляровая гама, найбольш пашыраная. Спадніцы проста тканыя ў клетку. Паясы тканыя на дошачках. Ну, гэта там тканыя на бярдзе датуль ужо да ўсхода амаль не даходзілі. Вот краснапольскі строй, то ў асноўным паясы тканыя на дошачках. Ну і тут проста вельмі прыгожы варыянт, паяс, кутасы якога аздоблены бісерам. Ну, такое далёк не кожны мог сабе дазволіць, но просто як самае прыгожае. Ну, вот такі просто ўзор зубчыкі тканыя на дошачках, тое, што уласціва для гэтага рэгіёна. Магілёўскі строй. Ідзем
ад Краснаполля больш на захад па нашым Падняпроўі. У магілёўскім строі все ўжо больш сціпла, больш зразумела. Маглі быць, што цікава, на этом фотаздымке бачна, каўнер адкладны, і на ім махры. Чырвоненькія махры ўздоўж каўнера, вось на Магілёўшыне выдаць такія махры любілі і на каўнер, і на намітку, дзе яна прысутнічае, і на каўнерыкі маглі дадаць. Но аснова аздобы якраз такі нашай кашулі. Вось варыянт это два шырокіх комплекса узора. Мог паўтарацца, мог не паўтарацца, но яны вот такія шырокія. Адзін на паліку, весь палік займае, і другі рукаў. Ось як на гэтай дзяўчыне. Альбо як у Магілёве ў музеі, звычайна яны ўсё ж такі паўтараюцца, но яны вот шырокія такія і выразна геаметрычныя. Сустракаўся ў гэтым арэале і гарсет. Быў варыянт ось такого даволі цікавага гарсета. Справа, як это сфотаграфавалі у момант носкі, пачатак 20-го стагоддзя. Злева падобнага кшталту гарсет з Магілёўскага музея, такого ж кроя. І ось такога кроя больш простага, зашпільваецца набок, знізу крыху разыходзіцца. Нечым нагадвае тое, што ў нас і яшчэ ў заходняй было і па аздобе. Галаўны ўбор намітка. Ну і зразумела, наміткі там уже не так часта сустракаліся, там панавалі ўжо як бы з канца 19-го стагоддзя хусткі. Хусткі, якія прывозіліся з Расіі, з вялікіх мануфактур, баранаўскія хусткі былі, павлова-пасадскія, вельмі папулярнымі. Далей яны асабліва не заходзілі, а вось якраз такі на ўсходзе Беларусі яны ўжо вельмі моцна замацаваліся недзе з другой паловы 19-го стагоддзя. І хустка намітку паступова выціскае і становіцца асноўным галаўным уборам для ўсхода Беларусі. Дабровінскі строй. Падымаемся ад Магілёва на поўнач. Тут аздоба тыя ж самыя две палосы, но ўжо палоска вузейшая на паліку, тая ж шырокая на рукаве, ўжо не настолькі дакладная геаметрыя, можа сустракацца раслінна-геаметрычны арнамент. Такі варыянт кашулі, вось яшчэ адзін варыянт кашулі. Часам сустракаліся гарсеты з крамной тканіны. Што цікава, тут ужо не ажурнае злучальнае шво, а імітацыя гэтага шва проста вышытая крыжыкам. Гэта Аршанскі музей, музей ткацтва Падняпроўя, музей Млын у Оршы. Ну, аснова вось тое, што ў нас выразна выдае дубровінскі строй, гэта дубровінская спадніца. Спадніца пераважна ў сіняй каляровай гаме з затыканай чырвонай палосай пад дне спадніцы. Ну, тут яна не чырвоная, тут яна ружовая, но набліжаны да чырвонага, што вось на экспазіцыі, што было ў мастацкім, што вось асобна спадніца, вось гэтая ніжняя паласа, тое, што уласціва для Дуброўна. Не ўсе спадніцы былі такія, но вось большасць, такая адметнасць прысутнічае. Клічаўскі строй. Ну, тут зараз будзем крыху цікавей, мы ўжо паступова пераходзім бліжэй да цэнтральнай Беларусі, таму і строй у нас папрасцей. Две даволі сціплых палоскі геаметрычнага арнамента, на хвартуху таксама даволі шырокая паласа геаметрычнага арнамента. Галаўны ўбор намітка, хвартух складзены ў гэтыя складышкі. Гэта у нас Клічаўскі раён. Ну, Клічаўскі раён у нас на поўначы мяжуе з Бярэзінскім раёнам. І, в прынцыпе, калі паглядзець, то это, па сутнасці, адзін і той жа комплекс. Таму што тыя ж самыя две палоскі геаметрычнага арнамента, шырокая палоска на хвартуху, хвартух также складзены, адкладны каўнер, што тут, што там, ну, крыху розная каларыстыка спадніцаў, крыху розны варыянт навівання наміткі. Ну, вось гэтых два раёна, адзін з Магілёўшчыны, ўжо другі зменшаны, па сутнасці ствараюць адзін комплекс адзення. І вось ад нашего Березіно мы пераходзім да цэнтральнай Беларусі, рэгіёна, які у нас пераважна меншана, непасрэдна цэнтр Беларусі. Ну і калі ўжо так казаць за цэнтральную Беларусь, за самы такі адметны строй, то гэта у нас будзе старадарожскі строй. Калі
умоўна кажучы, попросіць взять самы такі усреднённы беларускі строй, вот, каб ён был максімальна, вось гэта, на маю думку, это вот якраз такі старадарожскі строй, які у нас ватаваў у Осьповецкі, старадарожскі, крыху Пухавіцкага района, крыху на Бабруйскі район заходзіў. Чоткая дакладная геаметрыя, роўна на палову рукава, 5 полосак дакладнай геаметрыі на рукаве, дакладная геаметрыя на хвартуху. Галаўны убор намітка зноў-такі добра аздобленая геаметрычным арнаментам. Вось так гэта выглядала ў 1912 годзе. Вось так гэта выглядае на зборах музеяў. Спадніцы тут, дарэчы, даволі цікавыя варыянты ёсць па каларыстыкі. Ну, вот тут галоўнае на паліку і 4 крыху больш звужаючыхся паласы з такім вельмі выразным геаметрычным арнаментам. Прычым мог быць такі выразны геаметрычны, мог быць вось такі крыху прасцей у шашачку. Зноў-такі цікавы момант, у Асіповіцкім раёне разрэз грудзей не аздабляўся, у Старадарожскім раёне разрэз грудзей імкнуліся аздобіць. Такія лакальныя моманты ў межах аднаго арэала прысутнічаюць. Ну, такі пра рукавы. Асіповічскі раён, адна вёска. Тры варыянты аздаблення рукавоў. Першы гэта наша класіка, полоски геаметрычнага арнамента, одна на паліку і астатнія на рукаве. Другі варыянт просто затыканая чырвоная паласа в шашачку, такі недзе на траціну рукава. І трэці варыянт, 3 кашулі з гэтай вёскі, які паўтараюць вось як у нас было ў Кобрыне. Прадольная паласа ўздоўж рукава. Такая паласа у нас сустракаецца ад Кобрына. У Салігорскім раёне такое бывае, і вось да Асіповіцкага раёна такое дайшло. Гэта не пераважае, там пераважае самы першы варыянт чоткай геаметрыі, но могуць прысутнічаць і 2 такіх варыянта ў межах гэтага строя таксама. Хвартухі, звычайна, 3 такіх багатых, добрых, смачных паласы геаметрычнага арнамента. Даволі цікавы ў гэтым арэале спадніцы. У тым, што ў іх такі архаічны крой. Спадніцу, як казалі, ў 1,5 полкі. Звычайна, як я уже казаў, спадніца шылась 4 полкі, которые вертыкальна між сабой сшываліся, збіраліся на зборку. Вот тут на этой спадніцы добра бачна. У кола сшывалася 1 полка, і палова полкі да яе зверху нашывалася, і было папярочнае шво, гарызантальнае. Гарызантальна сшываліся 2 полкі і скручваліся ў спадніцу. Такое у нас сустракаецца не толькі ў старадарожскім строі, но там гэта даволі масава такое можна пабачыць. Вось на этом фотаздымку, што яна вот так сшыта в 1,5 полкі, добра бачна. Апроч такой каларыстыкі ў клетку, Асіповіцкі раён больш позняй спадніцы, просто однотонная. Вот однотонная спадніца унізе з чорнай і жоўтай паласой, гэта святочная спадніца. Максімальна святочная. Тая, што ў клетачку з такой же жоўценькай і чорненькай палоскай. Просто звычайная такая урачыстая спадніца. Колеры. Вось на гэтай спадніцы вельмі добра бачна чырвоны колер, чорны колер і жоўты колер. Гэтыя колеры Асіповіцкі раён у дэкоры пераследуюць паўсюль. А ўсё вельмі проста. Як яшчэ занатаваў Сербаў, апісваючы беларусаў Сакуноў, это якраз такі арэал беларусаў Сакуноў, паўдзень Асіповіцкага раёна, піша, што беларусы Сакуны весь час жывуць на балатах, і вось з балотнай руды яны навучыліся здабываць 3 фарбавальніка. Яны навучыліся рабіць чырвоны колер, яны навучыліся рабіць жоўты колер, яны навучыліся рабіць чорны колер. І спрадвеку толькі 3 гэтымі колерамі яны і карыстаюцца. Я нахожу ў канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя апытваў, калі ўжо хімічныя фарбавальнікі былі. Но нават з прыходам хімічных фарбавальнікаў, вось гэтыя звыклыя для мясцовых чырвоны, жоўты і чорны колер у нас прысутнічалі і былі дамінуючымі. Вось, напрыклад, гарсеты. Простенькі такі гарсет, аздоблены ўжо крамной тасьмой, якая набывалася ў краме. Чырвонага і жоўтага колера. Ружовенькая крыху падбіта, но вот чырвоны і жоўты гэта аснова у нашай каларыстыкі. Вось тут, дарэчы, добра бачна, фотаздымак чорна-белы, быў яшчэ адзін варыянт каларыстыкі спадніцаў, гэта бліжэй Старадарожскі раён, яны у гарызантальную палоску зелёны, ружовы, фіолетавы, чырвоны колер, вось такой вось каляровай гаммы. Таксама яшчэ адзін варыянт такой пашыранай каларыстыкі для старадарожскіх спадніцаў. А вось, напрыклад, паясы. Паясы былі розныя і на дошачках тканыя, і на бярдзе, но зноў-такі, як яны навучыліся здабываць жоўты колер? Калі б у любым іншым рэгіёне Беларусі быў бы чырвоны арнамент на белым фоне,
Асіповіча старыя дарогі, чырвоны арнамент на жоўтым фоне. З'явіліся іншыя ніткі, взялі ружовенькіх, чырвоны і жоўты ўсё адно ў нас будзе прысутнічаць. Галоўны ўбор – гэта намітка, якая завівалася такім адпаведным чынам. Намітка апраналася паверх чапца. Валасы збіраліся ў гульку ў чапец, апраналася чапец, і паверх чапца ўжо навівалася намітка. Вось тут варыянт чапец на дзяўчыне, як гэты чапец сам выглядае, і канцы наміткі. І таксама такі цікавы момант, калі ў Асіповіцкім раёне ў асноўным на наміткі былі аздоблены толькі два канцы, у старадарожскім яшчэ месца, якое кладзецца на лоб, налобнік, аздабляўся, а вось гэта намітка са старадарожскага раёна з двумя налобнікамі. То бок тое, што над вачыма аздоблена, і тое, што пасля накручваецца вышэй, таксама чырвонае ёсць. То бок надо было разлічыць, намітка это індывідуальны прадмет, ён пад адну галаву робіцца. І калі мне вот гэта трэба наматаць на манекене, надо ж знайсці галаву, на которую гэта наматаецца, бо інакш не зробіш, каб два налобнікі супала. Даволі цяжка. Ну вось такі цікавы момант, што вот у старых дарогах как-то вот і лопышы аздаблялі, а ў суседніх Асіповічах звычайна гэтага не рабілі. Хаця ўсё вельмі і вельмі падобнае. Нават у такіх дробязях у нас есть адрозненні. Любань. Апускаемся ад старых дарогаў на поўдзень. Асноўная адметнасць нашай Любаншчыны – гэта такія нашы прыгожыя гарсеты. Гарсеты, пашытыя з крамной тканіны, максімальна бліскучыя, просто йо-хо-хо. І даволі цікавая каларыстыка спадніцы, вось такая вот дамінацыя шэрага і ў розную такую палосачку. Яна вось Любаншчыне, Салігорскі раён, поўдзень Клецка, вот Капыля, вось на той поўдзень такая каларыстыка ў нас прысутнічае. Што цікава, на Любаншчыне, дзякуючы выскварку, апыталі кучу людзей, занатавалі кучу варыянтаў галаўных убораў. Вось тут у нас камбінацыя вот, на жанчыне, намітка разам з хусткай. Нават такі варыянт недзе змаглі знайсці. Вось. І намітка, і хустка. Выскварка пастараўся, шмат пазбіраў. Не ведаю, колькі ён там пазбіраў варыянтаў завязвання проста хустак, варыянтаў завязвання наміткаў, вось намітка разам з хусткай. Пераходзім крыху яшчэ заходняй. Клецка-капыльскі строй. Ну, клецка-капыльскі строй цікавы перадусім сваімі кашулямі. Вось этот арнамент клецка-капыльскі таксама складана апісаць, дзе все спачатку максімальна чырвона затыкана, пасля есть белыя прабелы, пасля зноўку максімальна чырвона. Вось такі зноў-такі, это трэба глядзець, шмат разоў пабачыць. Вось клецка-капыльскі арнамент ні з чым не зблытаеце. Звычайна такі даволі сціплыя, адна на паліку, адна на рукаве. Далей магло быць крыху дадавацца, крыху не дадавацца. Каўнер адкладны пераважаў у кашулях. Ну, вось варыянт, калі геаметрычнага ўзора две полкі мы зрабілі, но нам хочацца, каб было папрыгажэй ўжо, крыжыкам розных крыжыкаў дадалі. І вот низ крыху такі аздоблены, таксама даволі часта ў клецка-капылі низ рукава сустракаецца. Ну, хвартушок тут не самы уласцівы, такі даволі просты, ўжо проста па ўзорнікам робленыя ўзоры з узорнікаў. Ну і вось этот клецка-капыльскі паяс, вось на гэтым вельмі добра бачна. Вось такія вот два блока, якія між сабой, адзін максімальна чырвоны, другі з прабеламі. Вось такое, Клецкі-капыльскі раён, вось самае, вось больш такого асабліва нідзе няма. Не ведаю, проста цяжка апісаць, но вельмі проста паказаць, як такая асноўны варыянт іх дэкораў сустракаецца. Гарсеты простенькія, крыху караткаватыя, аздабляліся стужачкамі, маглі крыху па-іншаму, даволі часта прысутнічаюць у комплексе. Галоўны ўбор вельмі цікавы. Галоўны ўбор – гэта чапец, такі даволі простенькі, з кальцом, з тканіны. Внутры оно набіта ці тканінай, ці кужалем можа быць набіта. Вакол гэтага кальца фармавалася прычоска, паверх апранаўся наш чапец. Выглядала гэта вось так. Спачатку на кальцо апранаецца чапец, паверх чапца апранаецца хустка. І ў выніку вось такі цікавы галоўны ўбор у клецка-капыльскім раяле у нас прысутнічае. Но што самае цікавае, ўжо старыя жанчыны маглі хустку і не апранаць. Проста чапец паверх галавы насілі яшчэ ў сярэдзіне 20-го стагоддзя. Наступны у нас гэта слуцкі строй. Ён у нас сфармаваны пад уплывам буйнога горада. Калісьці Слуцк быў даволі буйным рэгіянальным цэнтрам. І ў гэты строй у нас прыйшло крыху гарадской моды. Но самае адметнае у Слуцку – гэта, канешне, варыянт навівання хустак.
вось такія вось вялікія хусткі. Нехта сцвярджае, што там прысутнічае каркас, паверх якога навіваецца хустка. Нехта сцвярджае, што навіваецца ажно 3 хусткі ці 2, которые спачатку робяць каркас, а ўжо трэцяе самае прыгожае. Но вось такі даволі складаны галаўны убор, уласцівы для слуцкага строю. Кашулі там даволі простыя, одна полоска орнаменту, одна на паліку, одна на рукаве, маглі быць і ўвогуле без орнамента, што бліжэй да Слуцка, тому што горад все ж таки орнамент не любіць. Хвартухі таксама больш такія сціплыя, спадніца вось такой цікавай каляровай гаммы, но яшчэ адзін адметны варыянт – гэта нашы гарсеты. Гарсеты прыталеныя. Лічыцца, што вот ад гарадской моды сярэдзіны 19 стагоддзя, калі былі розныя прыталеныя сюртукі, вось гэты прыталены, моцна прыталены расшыраны крой перанялі ў народны побыт у гарсеты. Прычым, як мы бачым, вось гэты крой, каб ён быў прыталеным добра і разыходзіўся ў бакі, прысутнічае не толькі ў гарсетах, прысутнічае і ў верхнім адзенні, ў світках. Зноў-такі пад уплывам горада світка ў нас кароткая, звычайна верхняе адзенне мусіла быць даўжэй, но вось уплыў гарадской моды, ну так прыталенасць пад уплыў нейкага гарадскога адзення. Ну вось так выглядае, калі глядзець непасрэдна сам гарсет. Адзін варыянт і другі варыянт. Гарсеты аднатонныя, з даволі сціплай тканіны, тут вот галоўны вось гэты крой, максімальна прыталены крой. Пераходзім на мяжу цэнтральнай Беларусі з заходнім Палессем на Ляхавічы, ляхавіцкі строй. В прынцыпе, ён увабраў сабе элементы як уласцівыя для заходняга Палесся, так і уласцівыя для цэнтральнай Беларусі. Вось такі памежны строй. Як бы, калі паглядзець, у кашулі у нас дамінуе затыканая паласа. Тое, што уласціва для заходняга Палесся. Кашуля аздоблена затыканымі палосамі. Ось. Прычым затыканы ніз даволі часта, і плечы, месцамі і на грудях ёсць, як пад Івацевічамі. Ось варыянт рукавоў ляхавіцкіх. Хвартухі найбольш такія старыя, таксама выключна затыканыя, чырвоныя паласы. То бок пакуль што мы бачым асноўным уплыў заходняга Палесся. Но вось спадніца. Нешта такое пераходнае. Паласа у нас прысутнічае, рознакаляровыя паясы ўжо з геаметрычным арнаментам. Тое, што уласціва для цэнтральнай Беларусі. Для Палесся ўсё ж такі у нас паясы гэта ў асноўным паласа. І яшчэ адзін момант уласцівы для цэнтральнай Беларусі, то ў Ляхавічах пашыраны гарсеты. Калі заходнія Палессе яны так эпізадычна сустракаюцца, у Ляхавічах яны ёсць, прычым гарсет такі даволі ўкарочаны, ззаду крыху шырэйшы. Гарсеты звычайна былі з чорнай тканіны, аздобленыя прыгожай вышыўкай і раслінным арнаментам. Вось адзін такі гарсет, вось другі, тут уже больш заможная тканіна, аксаміт, но чырвоныя. Ну і вот эта вот каларыстыка вельмі-вельмі яркая на спадніцы, вот тут і хвартух такі, такая вот, што тут ужо там уплыў. Як бы можна вот навогуле на такую вот яркую паласатую каларыстыку, гэта у нас дамачаў, пасля пружаны, пасля неяк даходзіць да Ляхавічаў і крыху да старых дарогаў, толькі больш тусклее колеры. Вось так вот хваля, эта традыцыя заходзіць. Но у Ляхавічаў вельмі адметны, вось яшчэ адзін гарсет все ж таки быў з крой той же, но з такой крамной тканіны. А у Ляхавічаў у нас вельмі адметны галаўны убор. Галоўны убор гэта падвішка. Падвішка з чапцом, валасы збіраліся, на іх апранаўся чэпчык, і от падвішка, стужка, якая вакол ілба ззаду завязвалася ці зашпільвалася, утварала у апранутым выглядзе вось такі галаўны убор, які ў нас уласцівы толькі для Ляхавіцкага раёна, у іншых рэгіёнах такое ў нас не сустракаецца. Як бачым, вось этот момант, клецка-капыль са сваімі дзіўнымі чэпчыкамі, Ляхавічы, вось у гэтым раёне любілі з галаўнымі уборамі неяк паіграцца па-цікаваму. Ну, а цяпер на іншае памежжа цэнтральнай Беларусі пойдзем, на Вілейскі строй, на памежжа цэнтральнай Беларусі з Гарадзеншчынай, з Віцебшчынай. Ну, зноў-такі, калі глядзець раянаванне, на маю думку, у нас ёсць адзін, там былі малыя, то што кавалак Старадубшчыны, кавалак Падляша, но ёсць адзін вялікі рэгіён, які б варта было б все ж такі дадаць на нашу мапу, гэта Віленшчына. Землі былой Віленскай губерніі. Вось якраз такі Вілейскі строй будзе найбольш добра адпавядаць вось таму адзенню, таму комплексу, які быў пашыраны па тэрыторыі ўсёй
былой Віленскай губерніі на тэрыторыі Беларусі. Ён адметны перадусім сваімі галаўнымі ўборамі. Каптуры, каптур, такі чапец з вушкамі, да якога у аздобу апраналіся, нашываліся даўгія рознакаляровыя стужкі. Вось па гэтаму каптуру ён сустракаецца ў нас на тэрыторыі Віленшчыны, ён сустракаецца ў Літве і ў аўкштайтаў, і ў жэмайтаў, но прыйшоў ён, зразумела, да нас такі чапец з заходняй Еўропы, недзе з 17 стагоддзя, і замацаваўся сярод нашых дзяўчат вось у гэтым арэале. Ось варыянт вілейскага строя. Строй даволі сціплы, даволі часта кашуля амаль без вышыўкі, ці можа быць зусім без вышыўкі, гарсет, як адна з такіх галоўных элементаў, такі крыху прыталены, мог быць з рознымі баскамі, мог быць больш просты і, канешне, галоўны ўбор каптур. Ось такі варыянт крою гарсета. Апроч гарсетаў таксама укарочанае верхняе адзенне у нас было вельмі пашырана на тэрыторыю Віленшчыны простае, такое чорненькае, укарочанае. Ну, в прынцыпе, амаль што як і сучасныя куртачкі. Ось там яно якраз таки добра захавалася. Цікава, што сіняя каляровая гама ў спадніцах там вельмі пашырана. Можна сказаць, што на Вілейшчыны яна пераважае. Можа быць як такі даволі просты ў клетку варыянт, так і больш цікавы, саржавае перапляценне з тонкімі палосачкамі дададзеныя, падбітая аксамітам. Куды ж без гэтага? Наконт вось шырыні галаўнога ўбора каптур. Левы фотаздымак, гэта фотаздымак Тышкевіча, вялае сядзіба Тышкевіча ў паляўнічае, гэта ў нас недалёка да Венца. Правы фотаздымак, жанчына таксама ў каптуры, гэта фотаздымак Сербава, зараз гэта Уздзенскі раён. То бок варыянт вось такого каптура з вышамі у нас, калі паглядзець на Віленшчыну, в прынцыпе, вялая трапляла ў Віленскую губернію, кавалак Уздзенскага раёна таксама. То бок вось шырэй, вось так па былой Віленскай губерніі, гэты галоўны ўбор у нас і вандруе. Ось так ён выглядае. Звычайна паверх каптура яшчэ апраналася хустка. Злева рэканструкцыя, справа арыгінал. І яшчэ крыху больш прыгожы каптур са стужачкай, уже з больш такой прыгожай тканіны, то бок ён не абавязкова быў такім аднатонным, цёмненькім, мог і з крамной тканіны вышывацца. І вось гэты каптур якраз такі як асноўны паказчык вось арэала гэтага вілейскага, ці можна шырэй сказаць, віленскага строю. І так як у нас вось гэта Віленшчына трапляе і на цэнтральную Беларусі на Панямонне, ад яе мы пераходзім да Панямоння, да нашай Гарадзеншчыны па нашым падзеле. Но вось, фотаздымак, Смаргоншчына, вёска, Першая светная вайна. Мы бачым двух нямецкіх жаўнераў і двух вясковых дзяўчат. Гэта вясковыя дзяўчаты. Але яны апрануты ўжо па гарадской модзе. Якраз такі спецыфіка двух рэгіёнаў, што нам засталіся, Панямонне і Паазер'е, у тым, што там гарадская мода даволі хутка выціснула народную. Звязана з шырокай урбанізацыяй, шмат мястэчак, а ў мястэчку людзі лічаць сябе мяшчанамі, гаражанамі, ім трэба ад сялянства адрознівацца. І гарадская мода значна хутчэй прыходзіць у гэтыя рэгіёны. І шмат дзе ўжо ў другой палове 19 стагоддзя такі народны строй у нашым разуменні адыходзіць. Ужо апранаюцца па-гарадскому, у мястэчках у краўцоў шыюцца. І, да жалю, нешта такое больш народнае знайсці ў гэтых мясцінах цяжэй. Вось нават, можна нават было прывесці фотаздымкі Першая светная вайна. Германскія войскі. У Дамачаве фатаграфуюць шыкоўны дамачаўскі строй. Кобрын, жанчыны ў кобрынскіх строях. Смаргонь, той же самы перыяд, тыя ж самыя сялянкі. Ужо па гарадской модзе апранутыя. Но калі паглядзець, вось такі усрэднённы панямонскі строй выглядаў бы вось так. Даволі сціплы, амаль без вышыўкі, з гарсетамі. Першы варыянт. Спадніца вось такую прадольную палоску, но тут уже фіялетавы, зелёны. Вось там, дарэчы, такі от зелёны, фіялетавы колер у спадніцах даволі часта сустракаюцца на Панямонне. А так, ўсё астатнё без вышыўкі. Другі варыянт таксама. Вельмі сціплая вышыўка на хвартушку. От варыянты гарсетаў, в основном з такімі прышытымі басачкамі знізу, ці проста шырокія. Там, насамрэч, іх
шмат варыянтаў пакрою, ну там яны такія даволі абавязковыя. Дарэчы, вельмі добра бачна, от, дзе другі гарсет, каўнер адкладзены і аздоблены вось такімі хвалямі, ці крыху прышытымі, ці там рышэлье зробленыя. Вось такое ў вілейскім раёне сустракалася, і на Панямоне таксама, калі ўжо не вышыўкай аздаблялася кашуля, а вот нейкімі такімі ажурнымі прыёмамі. І тут вельмі цікавая спадніца. Спадніца пяцінітовая, тканая, вось такі рамбічны ўзор затыканыя. Такія спадніцы ў нас пашыраны па ўсёй Градзеншчыне і па былой Віленшчыне. Такі цікавы момант, што жанчыны ўжо паступова адыходзяць, ужо кашулі з нечага крамнога шыюць, набываюць, но спадніцы працягваюць ткаць. І затыкаюць вось такім цікавым чынам, ужо набліжаным да, калі браць там 17 стагоддзя, набліжаным да гарадской моды. Таму што ўжо ў 19 стагоддзе гарадская мода ад такіх спадніц адышла, но такое даволі цікавае, больш складанае ткацтва. Это ўсё такое аднатоннае, но з узорчыкам. Вось гэта наша Панямонне. Яшчэ адна спецыфіка Панямоння – гэта даволі хутка туды прыходзіць крой кашулі на гэстцы. Гэстка – это вось гэтая какетка, которая нашывалася спераду. Гэта гарадскі крой. Такі крой прыходзіць ад гарадскіх кашуляў, пераймаецца. Пераймаецца не толькі на Панямонні, на Падняпроўі, крыху пазней ён пераймаецца на Віцебшчыне, но вот на Панямонні быў даволі пашыраны, і зразумела, калі у нас з'яўляецца новая фрагмент тканіны прышыты, уздоўж гэтага фрагмента і ідзе аздабленне тканіны. І яшчэ цікавы момант, чорная вышыўка. Вышыўка чорным колерам таксама у нас сустракаецца рэдка, каб быў выключна чорны колер, і на Гарадзеншчыне. Былі там і больш такія камплекты набліжаныя да народнага, нават з нейкай геаметрыяй, но сустракаліся яны не так часта, бо ў асноўным все ў нас было выціснута горадам. Калі ж паспрабаваць сярод вось гэтага, што выціснута горадам, арэале вылучыць комплексы нейкія рэгіянальныя, то так даволі добра можна вылучыць Наваградскі комплекс, які у нас, ну, в прынцыпе, это былая Віленшчына. Там і Наваградскі раён, Лідскі раён, тое, што, в прынцыпе, адрозніваецца. І зноў-такі, вось варыянт рэканструкцыі, галоўны ўбор, той же самы каптур. Праўда, ён можа крыху адрознівацца па крою, на сэнс шапачка з вушкамі і стужка ад вушэй у нас ідзе. Вось варыянты лідскага дому рамёстваў, як яны мясцовае адзенне аднаўлялі. Цікава, гарсеткі зноў-такі з гэтымі басачкамі нашытымі, што ў нас ідзе шырэй. Ну, жанчына, што справа, такі раслінны арнамент па ўзорнікам расшыты, но такі варыянт. Но у гэтым рэгіёне вельмі шмат паясоў. Што яшчэ там захавалася, гэта паясы. Но ёсць нюанс. Паясы абсалютна розныя і на дошачках, і на бярдзе. У асноўным яны кароткія. Што кажа аб тым, што паясы гэтыя рабіліся ўжо не як элемент адзення, а як абрадавы элемент. Таму што на вяселле, падчас вяселля шмат паясоў трэба нявесце. Нявеста паясамі адорвае сям'ю жаніха. Нявеста паяс апранае на комін печы, таму што яна прыходзіць у сям'ю свайго мужа, і вот яна новая гаспадыня, якая будзе гаспадарыць гэтай печу. Вось такі рытуальны дар. Таму традыцыя ткання паясоў захавалася, но ўжо не столькі для адзення, колькі у абрадавых мэтах. Но паясы там даволі адметныя, максімальна рознакаляровыя, максімальна прыгожыя. Ось, ну, такі галоўны ўбор, той же самы каптур. Крыху далей на захад, яшчэ адзін комплекс, гэта мастоўскі строй, вакол мастоўскага раёна. Ён нам цікавы, перадусім, тут бачым, тут фартухі ўжо такія паўкруглыя, зноў такі гарадскі ўплыў. Спадніцы аднатонныя з палоскамі, верхняе адзенне ўкарочанае, все ўжо пад уплывам горада, но кашуля такая вельмі простая, на гэстцы, гэстка злёгку толькі аздоблена невялічкай вышыўкай. Тая ж самая спадніца шматнітовая, тканая в ромбы, уніз падбіты аксамітам. Максімальна багата, максімальна прыгожа. Но там сустракаюцца вось такія незразумелыя гарсеткі. Для мяне гэта загадка. Калі ў цябе такая максімальна выкшталцоная, стылёвая спадніца, і вось такая вот гарсетка, як бы зараз сказалі, пэтчворк, гэта не адзіны экземпляр. Каб яна была адна, можна было б сказаць, што гэта штосьці не тое. Вось яшчэ варыянт падобнай гарсеткі, толькі в іншую палосачку. Ну, тут яна у нас хаця б неяк з хвартушком. Но неяк у параўнанні з тымі ж гарсетамі, што мы бачылі на Вілейшчыне, што мы бачылі Наваградак, Ліда,
вось туды далей недзе штосьці пайшло не так. Таксама цікавыя паясы рознакаляровыя з такімі дзіўнымі арнаментамі. Ну, а зараз мы падыходзім да памежжа Панямоння і заходняга Палесся. Гэта тое, што ў нас раманюком вылучана ваўкавыска-камянецкі строй. Ну, тут как бы яго... Ну, па сутнасці, гэта комплекс адзення, які ў нас распаўсюджаны вакол Белавежскай пушчы. Вось вакол Белавежскай пушчы, вось гэты белавежскі рэгіён, ён і ёсць, ён адметны, ён у сабе спалучае зноў-такі, так як гэта памежжа, як уплыў заходняга Палесся, так і ўплыў Панямоння. Такі цікавы памежны комплекс. Аснова яго якая? Кашуля з аздобленай манішкай, аздобленая чвэрць рукава, адкладны каўнер. Вось аснова дэкору кашулі ў гэтым рэале. Абавязкова манішка на кашулі у нас таксама аздабляецца. Узор ужо пераважна па ўзорнікам, раслінны ці раслінна-геаметрычны. Ось тут добра бачна. Гэты каўнер мусіць быць адкладным, но зноў-такі, калі яго адкласці, мы ўзор не пабачым. А вот так вот его стоечку, ну, шыя як у гусачкі была у кабеты. Но ў гэтым жа арэале, просто вот калі мы берем шырока, Ваўкавыска-Камянецкі рэал, Камянецкі раён, і у нас адзенне абсалютна ўжо па Палеску аздобленае затыканымі палосамі ці вот такой шырокай паласой. То бок, па сутнасці, тут некалькі комплексаў ёсць. І вот такі асноўны, што вот калі браць так вот, ну, ён асноўным па Пружанскім раёне ідзе, то вось адкладны каўнер, манішка расшытая і расшытыя рукавы спадніцы. Ёсць некалькі варыянтаў. Альбо вось такая вот полоска рознакаляровая, альбо вось есть варыянт зноў-такі такой шматнітовай спадніцы в ромбіке. Гэта ўжо вот то, што в ромбіке, это дакладна будзе уплыў панямонскай культуры, а вось гэтая паласатая, вось гэта нешта адметнае, як з Польшы гэтая рознакаляровая паласа пайшла на Дамачаў, пасля на Пружаны, і вось так вот, як я ўжо заўважыў, дакачывала праз Ляхавічы ажно да старых дарогаў. Паясы, вось такі цікавы варыянт. Палеская вот эта вот паласатасць ёсць, но ўжо абсалютна іншыя колеры, ўжо такія зелёненькія, балотненькія прысутнічаюць. Но што выразна паказвае тут уплыў Панямоння, апроч нашых спадніцаў, гэта верхняе адзенне. Вось такая цудоўная расшытая світка. Гэта ўжо вось такі паўночны ўплыў. То бок, ну, вось такі памежны цікавы рэгіён, які ў такі самастойны комплекс у нас таксама ўваходзіць. І па сутнасці, да, гэта ваколіцы Белавежскай пушчы, можа быць, его больш слушна было і пушанскім неяк назваць, но у нас уже прынята да бліжэйшых гарадоў прывязвацца. Таму што па сутнасці Ваўкавыск, калі паглядзець і паглядзець Пружаны, там адрознення будзе. Ну і пераходзім да нашага апошняга таксама слаба даследаванага рэгіёна, з Берасцейшыні адразу на Віцебшчыну, Паазер'е. І першае, вот, што мы тут бачым, ну, такі фотаздымак Першай светнай вайны, у Паазерскім комплексе прысутнічалі амаль паўсюль абхінанкі. Абхінанкі, вялікія тканыя платы, якія у нас лічацца, што гэта ўплыў балцкіх народаў, балцкай культуры. Ну, а в прынцыпе, у нас там просто прахладна. І каб нечым абхінуцца, накрыцца, там яно у нас прысутнічае з 19 стагоддзя, калі, магчыма, і раней яшчэ вельмі шчыльна ўваходзіць у комплекс строя. Недзе з 20-30-х гадоў у іншыя рэгіёны Беларусі таксама вот гэтыя абхінанкі пачынаюць заходзіць. Ну, ўжо фабрычныя, вытканыя на фабрыках, як вялікія хусткі. І спарадычна з'яўляюцца то тут, то там. Но для Паазер'я гэта як адзін з такіх асноўных атрыбутаў. І яшчэ адзін момант. Таксама фотаздымак Першая сусветная вайна. Калі на Гарадзеншчыне мы бачылі ўжо абсалютна мяшчанкі, тут вось такая цікавая сітуацыя, нешта такое сярэдняе, касцюм парачка. Калі ў нас шылася кофтачка і спаднічка. Звычайна кофта і спадніца ў нас шыліся з аднолькавай тканіны, таксама каб між сабой пераклікацца. І вось такі касцюм парачка ўжо не кашуля, кашуля стала споднім адзеннем, а паверх яе вось гэтая кофта, двоечка альбо парачка па Віцебшчыне ў нас шмат дзе прысутнічаў пад уплывам гарадской моды.
Прычым нават па фотаздымкам першай светнай вайны добра так глядзець, ёсць фотаздымак нямецкі танцы пад электрычнай лямпай. Ён так называецца, клуб, і там нямецкія жаўнеры з мясцовымі жанчынамі танчаць. Так вось, жанчыны, што больш сталыя, у іх хвартух ёсць. Дзяўчаты, што маладзейшы, у іх толькі спадніца і кофта. Касцюм парачка, ўжо без хвартуха. Хвартух ужо таксама паступова адыходзіць. Ну, такі звязана з урбанізацыяй, з тым, што блізка былі прамысловыя цэнтры, прамысловая тканіна заходзіла і паступова там строй адыходзіць. Но месцамі пэўныя камплекты яшчэ захаваліся, больш архаічныя. Яны якраз такі, што цікава, будуць на поўдні Віцебшчыны. Вот калі браць поўнач Віцебшчыны і паўночны захад Віцебшчыны, там все, там горад, там парачкі, а вось куды-небудзь паўднёвей, то можна такую геаметрыю знайсці прыгожую. Вот. Цікава хвартухі, буйны ўзор, толькі панізу, вось з двух розных арэалаў, злева у нас полацкі музей, справа з Расонскага раёна хвартух, ну, такая вот буйная комплекцыя, вось на ваколіцах Полацка прысутнічае, і зноў-такі тут вот гэты абхінанка. Ну, калі ўжо паспрабаваць паглядзець, што мы рэгіянальна можам пабачыць, адзін варыянт — гэта полацкі строй. Ну, я так разумею, тут я вылучыў толькі Полацкі раён, но полацкі камплект будзе і на Верхнядзвінскі, і на Расонскі раён так вот больш шырока аздабляць. Ён цікавы тым, што тут у нас як бы аздоба толькі адна паласа, і не на паліку, а на рукаве. Выключна на рукаве адна паласа такого прыгожага геаметрычнага арнамента і даволі адметныя паясы. Вот Полачыны, Віцебшчыны, добры геаметрычны арнамент. Вось гэта ў нас адзін варыянт. І вось адпаведна тое ж самае мы можам паглядзець у Полацку музеі. Адна шырокая паласа геаметрыі не на паліку, а на рукаве. Хвартух тут ужо больш шырокі, но от кашуля з Полаччыны. І яшчэ адзін комплекс. Мы ад Полацка апусцімся на поўдзень. Гэта лепельскі строй. Там на лепель вылучаюць 3 варыянта. Вось гэта адзін такі варыянт больш сціплы. Ну, а другі варыянт, дзе ў нас пабольш гэтых палосак, непасрэдна ў лепелі ў музеі знаходзіцца. І найбольш адметныя для Лепельшчыны — гэта хвартух. Вось на левым фотаздымку хвартух, адзіны арыгінальны хвартух вядомы з Лепельшчыны, які вось такім чынам аздоблены. Вельмі прыгожая вставачка затыканая. Ну, в прынцыпе, на гэтым па паазер'і у нас і ўсё. Не пры вялікім жаданні яшчэ нешта недзе можна знайсці, но зноў-такі поўнач Беларусі, паўночны захад Беларусі праз шырокую урбанізацыю, праз прамысловае значна раней страціў свой традыцыйны строй. Калі на Палесе, вот у Лельчыцах яшчэ ў 80-е гады, вот в Тонежы, ну, хай уже трансфармаваны варыянт, но вышывалі, яшчэ рабілі сабе жанчыны гэта. Кобрын 30-е годы яшчэ хадзілі ў гэтым, то Гарадзеншчына, Віцебшчына, уже канец 19 стагоддзя, шмат дзе мы ад гэтага адыходзім. Ну, зноў-такі тэма вось жаночага адзення, яна максімальна шырокая. Мы сёння з вами, я ж кажу так, шырокімі мазкамі крыгу паглядзелі. Гэта далёк не ўсё, што ёсць у нас у Беларусі. Задача была паказаць агульнае ўяўленне, каб больш-менш зразумелі, вось Гомельшчына так, Гродзеншчына так, Паазер'е так, Цэнтральная Беларусь так, таму што на кожны рэгіён можна асобна на 2 гадзіны лекцыю даваць, што па заходнім Палесе, што па ўсходнім Палесе, што па Цэнтральнай Беларусі. А тут вось хацелось так, ну, больш такого агульнага даць, каб вы зацікавілись, зразумелі, які рэгіён вам больш цікавы, і пачалі ўжо ж самі шукаць, вывучаць, даследаваць кнігі, музеі. Таму што ж задача, каб нейкі водклік ад гэтага быў, каб паглядзелі ўсё, што ёсць, зразумелі, што вам цікавей, і пайшлі ўжо самі даследаваць. Таму што гэта ў нас глеба тут вельмі ўрадлівая. Шмат чаго яшчэ можна знайсці. Што ж, спадзяюся, я вас не стаміў. У нас все так было так. Мне вас вельмі шкада, вы нічога не... А, вы туды глядзелі, да? Вы нешта бачылі. Калі раптам на вас наступіў, выбачаюсь. Ну, ж, дзякую за ўвагу. Калі нехта жадае задаць пытанне, у вас ёсць ліміт 5 пытанняў. Ну, адносна ўпрыгожвання у нас рэгіянальна, вось, каб нешта такое адметнае было. Як я ўжо сказаў, гарлячкі і завушніцы з гусінага пуха — гэта Гомельшчына. У Давідгарадку вялікія крыжы давідгарадоцкія. Ну, а далей у асноўным было некалькі варыянтаў, якія па ўсёй Беларусі гулялі. Гэта альбо каралы, непасрэдна з каралаў марскіх, прычым на
там 4-5 нізочак. У нас, что цікаво, у нас не было вот такого великого, як в Украине, там, что вот полова грудей у нас упрыгожена. У России с бисера заплетали там, и на шию из перлин ручных заплетали. У нас все было довольно стипло. Вот 5 нізочак кораллов на веровочках завязались. Альбо рознакольоровый бисер. Часам дадавалася рэлігійная атрыбутыка, но невялічкія латунныя крыжыкі, альбо медальёнчыкі з выявы святых. Напрыклад, па нямодні даволі часцей быў варыянт, калі просто медальён з выявай святога на шырокую стужку, апранаўся на грудзі. Быў варыянт на 20-е і 30-е годы, на пачатак 20-го стагоддзя, круглы медальёнчык за нейкім шкельцам, унутры папяровы дэкор. Шкляны бісер, шкляныя бусы сустракаліся, но не так часта. Быў яшчэ варыянт стеклярыусаў. Вось як елачныя цацкі раней былі такія дутыя, вот былі такія таксама бусы, аздобы з іх. Іншая справа, што яны ў нас вельмі крохкія, б'юцца, іх не шмат захавалася. У асноўным гэта 5-7 нізак з бісера каляровага ці караляў, которые на завязачках на шыю. Но былі варыянты і больш. Ну, і зноў-такі з упрыгожваннямі ў нас, як і з вышыўкай. На поўдні іх будзе паболей, на поўначы іх будзе паменей. А бурштын? Бурштын у нас па калекцыям сустракаўся, но не так часта. Но хутчэй за ўсё это вот туды бліжэй на поўнач, бліжэй да Літвы, Латвіі, вот у Латгалы, там, в прынцыпе, бурштын у іх ёсць. Цікава, што маглі быць з бабоў. Боб высушаны, ну, і крыху лакам пакрыты, з бабоў жанчыны сабе маглі дазволіць, ну, калі ўжо вот, з народнага. Сустракаў варыянт, што рабілі з сушаных ягадаў. Но я вам так скажу, там з рабінаў, напрыклад, но гэта аднаразовае. Гэта ты апрануў, дзень пахадзіў, пасля сохлася, і гэта ўжо зусім не тое. Но месцамі такое ў нас сустракалася. Шчыра кажучы, пра салому зараз робяць. Па тым, што раней было, у музейных зборах саламяныя бусікі сустракаў толькі ў Магілёве, у Магілёўскім этнаграфічным музеі на адным манекене з маленькіх такіх саламяных тетраэдраў сцягнутыя. Іншых згадак, звестак не бачыў, таму у Магілёве, у музеі на экспазіцыі ёсць пытанне, якім чынам яно там з'явілася, ці гэта нешта арыгінальнае, ці гэта ўжо пад уплывам таго, што у пасляваенны час у нас саламяны промысел пачалі масава развіваць, з'явіліся эти коні з саломы, пеўні з саломы, якіх у вясковых хатах ніколі не было зразумела. У вясковай хаце все, што магло быць саломкі не утылітарнага, гэта павук. Абярэжны і птушка, которую дзіцёнку вешалі. Все астатняе гэта брылі, галаўныя ўборы. Дарэчы, жанчынам ніякіх вось такіх вот штучак саломы, каронаў ніколі не рабілі. Гэта ўжо сучаснае вынаходніцтва дэкора. Брылі саламяныя, гарцы саламяныя, козубы саламяныя. Выключна такая ўжо гаспадарчая рэч. Па ўпрыгожванням, скажу, адзінае месца, дзе бачыў, а па крыніцах па-іншаму не сустракаў. Образ гліны? З гліны, ну, цяжка сказаць. Улічваючы, што ганчары ў нас у асноўным рабілі посуд. І, скажем так, не ў кожным рэгіёне Беларусі ганчарная справа прыносіла такі нармальны попыт. Напрыклад, вот, Ганевіч і Сіняўка, Клецкая, Капыльскі арэал, вот этот, там рабілі абварны посуд. Гаршкі, якія пасля у печы закалялі да чырвонага колеру і апускалі ў спецыяльную абвару. Абварныя альбо гартаваныя гаршкі. Яны такія, як леапардавыя, тэкстуру атрымліваюць. Дык вось, ганчары гэтыя гаршкі прадавалі на кірмашах за меру. Вось, аб'ём гаршка столькі зерня ганчару насыпалі. І самае цікавае, што калі это пераводзіць у грошы, яму это было нерэнтабельна рабіць. Таму знайсці цэнтры, дзе б ганчар яшчэ пачаў круціць тонкія бусінкі, калі яму трэба шмат гаршкоў, шмат глякаў, шмат гарлачоў зрабіць, ну, шчыра я такога не сустракаў. Цацкі ганчары так, грузікі рыбалоўныя так, ну, апроч таго, што не посуд. У асноўным ўсё ж такі у нас яны спецыялізуюцца на посудзе. А драўляныя былі? Драўляныя
вполне сабе маглі быць, но тыя драўляныя, што я сустракаў ужо непасрэдна ў калекцыях, это былі гарадскія драўляныя, ну, ўжо сярэдзіна 20-го стагоддзя пад уплывам. Но в прынцыпе вытачыць, калі нейкі рукасты дзед хацеў парадаваць сваю бабушку, калі там, ну, в прынцыпе, все эти прыёмы, калаўроты, все спіцы, такарныя станкі, просты станок, каб верацяно зрабіць, яно было. Таму драўлянае магло быць. Но ўсё ж такі, ну, вы параўнайце драўляныя ці ўсё ж такі ўжо са шклянога бісера. Таксама яны былі не настолькі пашыранымі. Другое пытанне. А тканіны рабілі толькі з льну, альбо яшчэ былі там канапляныя, крупіныя? У нас на Беларусі асноўная культура гэта лён. Лён і воўна. Воўна ішла на андаракі, на верхняе адзенне, лён ішоў непасрэдна на цельнае адзенне. Каноплі былі вельмі папулярны ва ўкраіне. Вот украінскія кашулі, там шмат канапляных кашуляў. У нас на Беларусі, ну, я канапляныя не сустракаў, можа быць у вельмі рэдкіх выпадках, таму што, напрыклад, у нас якраз такі Магілёўшчына, Магілёўская губернія спецыялізавалась на прадукцыі канопляў. Там шмат канопляў вырошвалі, каноплю выкарыстоўвалі, но не столькі для адзення, колькі для вяровак. Для такой гаспадарчай патрэбы, больш гаспадарчы тэкстыль канапляны рабіўся. Адзенне ўсё ж такі лён, пераважна лён. Скажите, калі ласка, карункі вось рабілі толькі крючком? Былі карункі на палачках, былі шыдэлкам робленыя і вельмі рэдка вось каклюшкі. Вот каклюшкі у нас на падваложаным былі зафіксаваны. У асноўным, да, крючком шыдэлкам, но былі яшчэ неяк на палачках таксама вырабляліся. Скажите, вот вы рассказывали, как робили складочки на спаднице, что хлебом, так? А вот як вот это маршчение. Маршченне? Чула, что, ну, может быть, я вот скажу, якую я чула версію, что не калёная копейка, я не уявляю собі, як гэта. Ну вот у маршчення ёсць некалькі варыянтаў. Спачатку, калі, вот, дарэчы, это будакашалёўскае строй, вот будакашалёўскае маршэнне, дзе шмат вот этих складачак маршэння робіцца. Это адзін з тых варыянтаў, які я вам сёння не распавёў, таму што, ну, нельзя аб'ять неаб'ятнае. Адзін, да, варыянт маршэння, калі там адмыслова ўсё это сцягалі, ну, а калі нам далі, вот надо вот эти вот складачкі такія нарабіць, ну, вот зноў-такі, на спадніцы яны шырокія. Мы берем вялікі хлеб і ім гладзім. А тут, да, той же прынцып. Капеечку раскалілі, і яна вот цёпленькая, і ёй же только вот так вот пакрысе, ўсё вось гэтае вот праглажваецца. То бок, ну, это той же самы прынцып, просто іншы памер. А па-іншаму як-то это дробненькае. Но былі вось такія вот спіртовыя прасекі, но яны былі дзе? У горадзе. Былі вот такія маленькія прасы, которые просто в углях грэліся, но у народа такога не было, таму прыстасоўваліся як маглі. Скажите, калі ласка, якой галоўны убор насіла жанчына сталая, але не замужняя? Ён дзяўчына ці? Вот это вельмі цікавае пытанне, таму што вот ёсць такі момант, што намітка, яна апранаецца ад вяселля і пакуль жанчына фертыльна. Калі жанчына сыходзіла з фертыльнага ўзросту, у пэўных рэгіёнах яна намітку ўжо мяняла на хустку. Адпаведна, сталая, но незамужняя, ну, калі яна вдава, яна яшчэ магла намітку насіць, а калі, як у нас распавядала адна бабулька, ой, сястра моя была такая ўрэдная, замуж пайшла, паўгады з мужиком пражыла, так і не легла і вярнулася дадому. Вось у такім варыянце, пэўна, толькі хустка. Ну і зноў-такі, это пытанне да рэгіёна, таму што той рэгіён, дзе прыняты чапцы, там, зразумела, чапец. Ну, ніякіх скідачак, ніякіх вяночкаў, як дзяўчына, зразумела, яна ўжо не насіла. Просто на той момант уже хустка, як такі універсальны галоўны ўбор у нас. А библейский строй без звали на свадьбу? Или это девушка? Ну вот наконт вілейскай вясельнай абраднасці я вам дакладна не скажу. Па вясельнай абраднасці, ці быў іх абрад навівання наміткі на вілейшыне падчас вяселля. Ну, так вот, ну, от каптур, ну, калі яго там апраналі. Ну, дзяўчаты зразумела, што як такі убор спачатку яго з'яўлення, да, ён пасля вяселля апранаўся, но просто ўжо на момант канца 19 стагоддзя некаторыя моманты адыходзяць, мог уже і крыху раней, но ўжо ў больш-менш сталым узростам. Хаця, што самае цікавае, вось, напрыклад, для дзяцей, для зусім малых дзяцей, таксама шылись чэпчыкі. Чэпчыкі, каптурыкі для зусім малых дзяцей. Ну, там, ну, зусім малым. Як толькі там яно становіцца падлеткам, там уже пачынаецца вот эта дыферэнцыяцыя, і можа ўжо просто хустачка ці якая-нибудь скіндачка, ну, а пасля, да, вяселля, каптур. Не было, можа,
Ну вот і менавіта абрада з'яўлення не было, но как бы хутчэй за ўсё спачатку, стагоддзе так у 18-м, каптур пасля вяселля выдаваўся, а на 19-е стагоддзе маглі ўжо па пэўнаму ўзросце і выдаць, но зусім малым не давалі, там былі іншыя чэпчыкі. Вось такое пытанне. Калі адбывалася вяселле і маладая дзяўчына павінна была з'ехаць у нейкі другі рэгіён. Культурна, то што яна сваё? Да, яна все везла сваё з сабой, і таму што пасаг, ён рабіўся да вяселля. І прычым жанчына магла не ведаць, калі яна пойдзе да шлюбу, но яна ведала, што вось ужо час, я ў шлюбным узросце, бацькі хутка выдадуць. І трэба рабіць пасаг, трэба шыць, трэба ткаць, трэба шыць, трэба ткаць. І вось так вось праз розныя рэгіянальныя адметнасці, это рэдка бывала, каб дзяўчына далёка уезжала, но пры ўсім пры гэтым разам з ёй яна частку сваёй культуры ўвозіла і туды. Таму у нас вот бывае, што як бы все адно, а вот тут нешта іншае. Ну вот хутчэй за ўсё са шлюбам і прыехала. І яна ж ехала яшчэ, пасаг-то быў, ну ўжо на больш позні час у куфрах. Куфры рэгіянальна таксама адрозніваюцца. І вот по куфру можна было сказаць, адкуль дзяўчына. І ўжо по гэтым адзенні. Да, яна спачатку сабе ў рэгіёне зрабіла, занесла яе за 100 кіламетраў у іншы рэгіён, невядома як, но неяк занесла. Ну вот яна всё сваю культуру прывозіць туды. І асноўная вот вся гэтая аздоба, все строі, яны жанчыны рабіліся да вяселля. З запасам. То, што пасля вяселля дзеці, трэба ўжо гадаваць дзяцей, трэба ўжо гаспадарка рабіць. Тут маці асноўная па гаспадарцы, а тут ужо ты асноўная, бо новая сям'я. Ты ўжо не дачка, ты ўжо жонка. І на ўсе гэтыя моманты заставалася менш і менш часу. Таму вось запас прывозіла са свайго рэгіёну. А ці ёсць якая-небудзь інфармацыя пра адзенне больш ранейшых эпох, там 17-18 стагоддзя? Ну, в прынцыпе, у нас па археалогіі ёсць рэканструкцыі, ёсць... Дучыц выдавала, па-мойму, кнігу пра адзенне полацкай зямлі 13 стагоддзя. Ёсць две кнігі, ну, в 5-м годзе выдаваліся. Жаночае адзенне Беларусі, мужчынскае адзенне Беларусі. Там вельмі шырока ўсё. А каб глядзець па перыядах, ну, напрыклад, беларускі іканапіс. Можна схадзіць у мастацкі музей, там беларуская ікона 17 стагоддзя, там і Багародзіца ляжыць на падушачкі з вышыўкай, там і жанчыны ў гарсетах, такой на еўрапейскі манер, там і валхвы, як шляхта ў жупанах прыйшлі. То бок, вось графічныя крыніцы ёсць. Наконт матэрыяльных крыніцаў, рэканструкцыя з пахаванняў з курганоў, фрагменты тканіны ёсць, выключна фрагменты. Часам, калі я гляджу на археалагічную рэканструкцыю адзення, мне падаецца, яна не вельмі слушнай. Гэта у нас 10-е стагоддзе жанчына ў адной кашулі ходзіць? Нет, плахтачка, запаска, ціпанёва мусіць быць. Но там яна паказваецца, эта кашуля на манер еўрапейскай сукенкі. Но мы знайшлі фрагмент. Першыя больш-менш зразумелыя выявы адзення, гэта у нас все ж таки 17-е стагоддзе. Той ж самы радзівілаўскі летапіс, калі браць, он у канцы 16-го стагоддзя зроблены, там намалявана 10-е стагоддзе, у 16-м стагоддзе вельмі схематычна. І браць яго на 10-е ты яго не павернеш. У нас ёсць крыху археалогіі, якія там пераплеценні, якая тканіна, якія колеры, там крыху фрагменты паясоў, абутак вельмі добра. Все ёсць. А далей ужо нармальныя выявы гэта 17-е стагоддзе і горад, і першыя сяляне у нас это ёсць схематычныя сяляне у доўгіх гэтых світках 18-го стагоддзя. У Швецыі ёсць там 1740 года выява мужчыны бортніка у таксама такой світкі жупане. А па ўжо матэрыяльнай культуры, да жалю, Беларусь, ну, цэнтр Еўропы. Войны увесь час праз Беларусь хадзілі. І захаваліся даваенныя зборы больш-менш добра у Віцебску. Мінскія даваенныя зборы невядома дзе. Магілёўскія даваенныя зборы там жа, дзе і крыж Ефрасіні Полацкай. Віцебскія неяк вярнуліся. І ў Віцебску, у Віцебскім музеі ёсць мешанскі строй на нейкія тканіны на канцом 18-го стагоддзя датуюць. Пачатак 19-го у іх ёсць дакладна. Ну што ж, ліміт в 5 пытанняў быў вычарпаны, пытанне на 14-м. Ну што ж, дзякуй, што завіталі.